Добрый вечар. Добрый вечар. Сёння працягваем далей. Я нешта паспяшаўся. Ведаеце, ёсць такая цікавая рэч, якую я заўважыў. Калі занадта хутка пачаць вам ужо і вам яшчэ гульня і ўвогуле ўсё не трансуецца, то бок вот які запішацца ў твічы, ён проста будзе пачынацца з паўслова, то бок ён не будзе самага пачатку. Ты яшчэ першы стрым не даглядзеў. Ну што рабіць, прыйдзецца паглядзець на адзін глядзіш, глядзіш адначасова стрым, глядзіш запіс. Там увогуле ёсць яшчэ другі стрым, правільна, то бок табе патрэбна 3 акна. Адчыняеш 3 акна, у адным Twitch, у двух другіх YouTube, глядзіш, праглядаеш усе 3 адначасова. Нічога лепей парэкамендаваць не магу. Вітаю, Джокамас. Дык вось, што мы працягваем? Мы працягваем гісторыю The Longest Journey, гісторыю April Ryan, якая апынулася, што яна мае магчымасць падарожнічаць скрозь сусветы, праваліваючыся скрозь свой сон. Яна не ўмее гэтае... Цудоўна. Первае, яна яшчэ не можа кантраляваць гэтую магчымасць. Яна яшчэ разбіраецца, як гэта ўсё працуе. Мы зараз вяртаемся да сусвета. Блін, а які ў нас апошні? Так, другая частка. Я пачаў ужо перазапісваць. 7-23 ёсць. Мне падаецца, гэта самая апошняя. Мы вярталіся дадому, да яе роднога сусвету, Старка. Насамрэч, гэта падзеі адбываюцца ў нашым сусвеце, то бок на нашай планеце, у некаторай будучыні. Калісьці зямля, нашая планета, была падзелена на 2 і была падзелена як на 2 сусвета. Такім чынам была спроба захаваць яе ад небяспекі. Небяспека сыходзіла з-за таго, што першапачаткова зямля мела і магію, і тэхналогіі, мела ўсё адразу, ўсё працавала разам. Але ўзнікла праблема. Людзі пачалі выкарыстоўваць магію і навуку і аб'ядноўваць іх у адно, што ўжо было праблемай у некаторых сусветах. Некаторыя сусветы зніклі з-за гэтага, таму што магія прадстаўляе сабой хаос, навука прадстаўляе сабой парадак. Калі ты выкарыстоўваеш абодзве сілы, ты атрымліваеш неверагодныя магчымасці. І гэта можа прывесці да калапсу ўсяго сусвета, гэта можна знішчыць увесь сусвет. Раздзялілася ўсё спецыяльна групай магаў, падзялілі на 2 сусветы, Старк і Аркадію. Мы знаходзімся ў Старке. Наша галоўная гераіня нарадзілася ў Старке. Гэта знаёмая нам планета Зямля, але дзесьці, я так разумею, шмат гадоў наперадзе, па тыпу 300, можа 400, можа 500, можа 1000, не ўпэўнены там дакладна колькі гадоў. Не ведаю, за што галасаваць, усё было. Калі ёсць жаданне таго, што ўжо было, і ёсць жаданне працяга гэтага, без праблем можна за гэта галасаваць. Ну вось. У мяне ёсць лонгліст гулін, і можна нешта з ім прыдумаць, каб у вас была магчымасць проста паглядзець у яго і такія: о, там цікавая рэч нейкая, я жадаю гэта паглядзець, што гэта за яно. Таму што там некаторыя вядомыя гульні, некаторыя зусім невядомыя, але цікавыя чымсьці вылучаюцца. Таму я яшчэ не прыдумаў, як гэта ўсё сумясціць, я іх проста бяру па жаданню з гэтага лонгліста. Дык вось, вяртаючыся да сусвета. Мы зараз вярталіся да Старка. Я дакладна не памятаю, што ў нас у дзённіку, трэба зазірнуць канкрэтна, што мы збіраемся рабіць, але я так разумею, проста вяртацца дадому, як мінімум. Нас яшчэ будуць навучаць. У нас ёсць ворагі, як апынулася, якія жадаюць аб'яднаць сусвет у адзін зноў, з 2 зрабіць адзін. І мы павінны гэта спыніць, бо інакш тады зноў будзе пагроза таго, што сусветы зламаюцца. Сусветы утрымліваюцца балансам, спецыяльным, такой амаль абстрактнай рэчаю. Ёсць месца, якое прапускае энергію з аднаго сусвета ў другі. Калі баланс будзе парушаны, то адзін сусвет аб'яднаецца з другім. І гэта будзе праблемай. Гэта мы спрабуем пазбегнуць, але ёсць групоўка, якая жадае наадварот гэтага. І яна ў асноўным знаходзіцца ў Старке. Нам трэба пазбавіцца ад іх у Старке і потым ісці ў Аркадыю, каб гэта вырашаць. Давайте зазірнем у дзённік, каб я трошки выгадаў дэталі. Так, дзённік наш. Вось я дзённік.
Можна. Я хутенька прачытаю, каб было згадаць. Мгм. Так, узгадаў. Нам патрэбны вартаўнік. Зараз вартаўнік, які займаўся тым, што утрымліваў баланс, істота, якая чалавек, які ўтрымліваў баланс, ён знаходзіўся ў месцы спецыяльна созданым такім маленькім сваім асабістым сусвеце, у якім знаходзіцца толькі адна вежа, у якой ён знаходзіцца і трымае гэты баланс. Так, можна існаваць 1000 гадоў. Ён, гэты вартаўнік, ужо скончыў сваю працу. Прайшла яго 1000 гадоў. І ён вяртаўся ў сваю рэальнасць, у Старк. Нам трэба знайсці яго і увогуле даведацца, як па тыпу вяртацца да вежы. Я так разумею, у яго нейкі кавалачак ёсць. І даведацца як мага больш пра авангард. Гэта нашыя ворагі. Так, мы шукаем вартаўніка, гардзіана, шукаем ключ да яго рэальнасці, да вежы, стары дыск каменны з чатырма камянямі драгацэннымі. І ўсё гэта сабраць разам і вяртацца ў вежу і паставіць новага вартаўніка. Нам трэба чыніць шлях для новага вартаўніка, які займецца гэтай вежы на бліжэйшую 1000 гадоў. Вагаюся паміж Хайлікс і Гаррі Поттера на PS1. Цудоўныя варыянты. Не, калі падабаецца адзін з гэтых варыянтаў, мне падаецца, Хайлікс там засталося нам літаральна можа гадзінку. Я бы, можа, яго дабіў проста па тыпу глядзіце, я прайшоў пра Хайлікс хаця бы для гэтага. Але я неяк не ўпэўнены яго браць на такі, ну, не ведаю, калі яго ўзяць, потому што ён на 1 гадзінку будзе і куды бы гэта дадаць. Так. І плюс яшчэ да яго трэба падрыхтавацца трошкі. Ён захоп у яго прыкладна такі ж складаны, як і у The Longest Journey. Ёсць праблема. А Гаррі Поттер на PS1 увогуле ніякай праблема ў любы момант. Так, мне там можна, калі ласка, пазбавіць мяне гэтага? Вось. Вяртаемся да хаты. Трэба, я так разумею, усе нашыя справы адкладаюцца на наступны дзень. Нашыя пошукі гэтага авангарда і гардзіана і ўсяго. Там можна ісці проста да хаты. Увогуле, я не ведаю, я так разумею, што не прайшло амаль ніякага часу паміж тым, як мы адправіліся ў Аркадыю. Мы ўжо былі ў Аркадыі у гэтым сусвеце. Я не ўпэўнены, калі мы вяртаемся, ну, колькі часу-то прайшло, бо мы там правялі, ну, так нармальна, можа, дзень амаль. Яна ж адчуванне такое, што у Старке не прайшло амаль ніякага часу. Можа, гэта ўжо ўсё навокал мае больш сэнс, нейкія малюнкі. Ну, нічога не каментую на гэтую тэму. Дзе мае ўсе сябры? Хто-небудзь? Нічога карыснага. Без праблем. Мы жывем у такім, можна сказаць, атэле альбо інтэрнаце, у якім мы у асноўным проста жывуць тыя, хто працуюць у мастацкай галерэі, не галерэя, а па тыпу акадэміі мастацтваў, якая тут недалёка знаходзіцца. Вось, наша галоўная гераіня, яна таксама мастачка ў гэтай галерэі, не галерэя, акадэмія. Так. Ну, я так разумею, можна пайсці спаць? Давайте ў акно выглянем. Бо ў папярэдні раз мы там здабывалі грыль. Ніхто не ўпэўнены, што ўвогуле ідзе праз гэтыя каналы. Наша мясцовасць называецца Венецыя. Гэта адзін з раёнаў мне падаецца, Лос-Анджелес гэта зараз бягучы, альбо нешта гэткае, па тыпу амерыканскі нейкі горад, наколькі памятаю.
I don't know what that chain's for, but it's connected to some kind of mechanism at the bottom of the canal. Ну, мне падаецца, нічога з гэтага нам не патрэбна. Давайте вяртацца. Можам ісці спаць просто. I don't need to Ласочка. make my bed. Ага. I wonder why it's called a twin bed. There's no way it could possibly accommodate 2 people. Добра, значит, не да хаты. Давайте шукаць сяброў тады наших. О, блин, мы ж подписаліся на свіданку тут з вар'ятам насупраць. That's Zach's room. Чарлі, можа яна вярталася? Nobody home. Окей. Што калі Зак адзіны чалавек, якім нам можа нешта распавесці пра авангард? Ідзем у галерэю мастацтва, можа? Нам бліжэй да кафе схадзіць. Давайте ў кафе сходзім. Ньюпорт. Дзякуй вялікі. Я ўжо падзабыўся з назвамі. Мяне стрымлівае вось проста сядзець і стрыміць The Longest Journey толькі тое, што для яе патрэбна налады. Літаральна кожны раз мне патрэбна, ну, там, 10-15 хвілін, каб наладзіць усё, каб яна працавала нармальна. Бо з астатнімі гульнямі неяк папрасцей. Ну, сучаснымі асабіста. Вітаю, Чарлі. Pulling long hours today, Charlie? Unfortunately, yeah. Are you staying for the show tonight? Якое шоу? What show? You don't know who's playing? Не, не ведаю. Ти про I've кого had говориш? a few other things on my mind these past few days, Charlie. Sorry. Anybody good? Anybody good? Are you kidding? Roy and Dale's playing. It's the first gig on their new tour. Sort of returning to their roots before they do the big venues. Tonight? Great, that's perfect. Especially tonight. I need some serious unwinding. Yeah? What's up? Та у мене, ну як тобі розповісти, усё складана. У мене були самые дивные досвіди в моєму житті. Ти мені все равно не повіриш. You wouldn't believe me anyway. Try me. No, really, you would not believe it. I'm not sure if I believe it. Actually, I'm pretty sure I don't, but it's too close right now. I gotta think it through first. All right. When you're ready to tell me, okay? Maybe. If I tell anybody, you'll be the first, Charlie. Це наш сябар Чарлі, він працює у гэтым кафе і цалкам ён таксама мне падае. Наколькі так, ён жа жыве літаральна ў нашым інтэрнаце. Вось. І таксама мы працуем у гэтым кафе. Ці ёсць Эмма навокал? Is Emma around? Haven't seen her. She knows about the show, so she'll Нам be будзе here. на шоу. Нам не толькі патрэбна сябры літаральна зараз, ну каб мы дакладна ведалі, што гэта нешта вырашае. Але ж трэба нешта сабрацца, бо яно толькі вярталася з гэтага сусвета паралельнага. Калі пачынаецца канцэрт. In less than an hour. I expect the place to be Almost. crowded soon, so you should find yourself a spot to sit down. Ага, ён амаль Thanks, Charlie. пачынацца ўжо. З No гадзінка. problem. Later. Тады пайшлі паглядзім, хто тут ёсць яшчэ. Гэта наш босс. Вось там стаіць. Ці незнаёмыя людзі нейкія. Гэта калі што я нічога не рабіў, яна сама прыйшла і села. А вось і яна. So where have you been all day? You didn't show up at school, you weren't at work, and then Fiona tells me you're out looking for Cortez again. And on top of that, Zach brags about bagging a date with you. What's up with that? Oh, shit. Zach, I totally Я нас forgot. забыла, мы He's gonna пам'ятаємо. kill me. If I don't show up, that is. You mean it's true? You have a date with that asshole? I told him he was full of shit. I needed some information. And you sell yourself to get it? April, you're insane. Well, you're just going to have to disappoint him. Я згодна. promise. Нам трэба проста To that дзяўбацца з Зака. sleazebag? That's a promise made to be broken. Карацей, сітуацыя наступная. Яна распавяла, мы з-за таго, што мы адсутнічалі, я так разумею, дзень, альбо нешта гэткае. Мы адсутнічалі, знаходзіліся ў Аркадыі, і за гэты час, атрымліваецца, Эмма таксама знаходзіцца, працуе ў гэтай акадэміі мастацтваў,
Над новым праектам яны да нейкай выстаўкі рыхтуюцца, я дакладна не памятаю. Вось. І мы не з'явіліся. Мы яшчэ дамовіліся з Закам, што мы пойдзем з ім на свіданку. І зараз у іх размова на таму таго, што з гэтым паскуднікам ты што, чмурэла? Ну, блин, забей проста, не з'яўляйся на свіданку. У нас ёсць варыянт забіць на гэта, я бы забіў. You're right. Просто тут I'm staying сидзець here. будзем. Good girl. Now, there are a couple guys you should keep an eye open for tonight. Me? I have a boyfriend. You need a boyfriend. You need a boyfriend because I have one and I need somebody to compare boyfriends with. It's not your choice to make, girl. It's just the natural order of things. I thought we were here to listen to the band. Sure, from the back, so we can scope out guys' asses. I don't know which place is weirder, Mercuria or the Fringe Cafe on any given night. Mark, what? Never mind. So, okay, which guys are we looking for? Right. Now, you may want to take notes. Я спробую нас звесці з нейкімі двома хлопцамі. Частка 3. Сябры і ворагі. Oh, God. Headache. I didn't really have that much to drink, did I? No. But I did travel through a shift into a parallel universe, which would explain this weird compulsion to curl up into a fetal position and go back to sleep. Not that I'm particularly looking forward to it. Я не буду but I поспевать guess за I ее have to go find перекладать, that а Warren начасов guy на буду Cortez распределять told me основной about сенс down on писать. Hope Street. And hey, like that's not enough. I have to avoid bumping into Zach today. He's probably royally pissed that I stood him up, and Zach's very good at being pissed. Добре, не сустракацца з Закам. Што яшчэ, я так разумею, дзённіку яна яшчэ нешта запісала. Мы ж можам сачыць увогуле за тым, што адбываецца праз дзённік у сэнсе дат. Так, я ж не ведаў, колькі часу прайшло. То бок літаральна яна была правяла ўвесь дзень у аркады і таму ўсё прапусціла. Увечары яна вярталася назад. Вітаю, Метаігорый. Зараз нядзеля, у яе пахмелье, і яна адыходзіць... ну вось, гэта будучыня на 10 гадоў наперад. Так, трэба... Мне трэба пайсці на Хоуп-стрыт і паразмаўляць са святаром, якога клічуць Раулю. Во, я ўзгадваю, гэта дапамагае. У кафедральным саборы. Ён можа сказаць мне, дзе знайсці Уоррена Хаггса. Уоррен Хаггс, наколькі памятаю, гэта і ёсць Гардзіан. Альбо нешта гэткае. Шукаем далей Гардзіана. Вітаю, Рыгана. Трэба выпіць это пахмелле. Нам галоўную Зака не трапіць. Мы абяцалі пайсці на свіданку з ім учора, а мы гэта прадзяўбалі. Ну, па-тыпу, проста не пайшлі. Shelves. Дзякуй, дапамагла. Оп. То б гэта мог быць. So you thought you could stand me up and get away with it, bitch. I'm sorry. What did you call me? We have a date and then you don't show? Leave me looking like a sad prick all night in front of my friends? I couldn't go, Zach. Get over it. I don't fucking care. You'll regret fucking with me, bitch. I can promise you that. Ой, мудак. I'd call you a bastard if I didn't think you'd take it as a compliment. If I wasn't such a fucking nice guy, I'd smash your fucking face in, bitch. You're gonna be so fucking sorry you ever fucked with me, April fucking Ryan. Ну, вось і празмаўлялі. That's Zach's room. Па правілах жанра абавязкова нам спатрэбіцца яго дапамога хутка. Можна яго ператварыць у рапуху? Мы ж не гэта самае, не Surprise, чарадзейка. I'm still here. Мы ж нічога з гэтым не зробім. Раззлавалі толькі Зака.
Ну і халера з ім. Мудак ён. Спадзяюся, нам нічога з яго не спатрэбіцца ў будучыні. Вельмі спадзяюся. Так. Давайте наведаемся ў кафе, з таго, што яно недалёка, нам не прыйдзецца зноў бегчы ўвесь гэты шлях. Потым пойдзем у кафе, пашукаем, як дабрацца да кафедральнага сабору гэтага і знайсці святара. Я не памятаю, адкуль гэта інфармацыя пра святара, проста яна ў дзённікі не патрапіла ўвогуле. Я памятаю размову з нашым Картезам, сябрам. Вось, і ён падказваў нам, што трэба, ён не ведае дакладна, але трэба паразмаўляць з ім, тыпу, ён можа нешта падказаць. Ну, тут ужо ўсё ціха. Можа, хлеб возьмем? Не? Добра. Чарлі? I hate to say it, but I don't have time to talk to Charlie right. Окей, добра. Пайшлі шукаць тады адразу пабеглі. Праз парк? А, можна адразу да метро прыйсці. Які расклад? Мы ідзем зараз шукаць нашага Гардіана. Где Гардіан, мы не ведаем дакладна. Нам трэба даведацца, нам патрэбны яго ключ, які мы не ведаем, дзе знаходзіцца. Мы ведаем, што нашы ворагі Вангард, і мы ведаем, што ў гэтым сусвеце Вангард прыкрываецца нейкай царквой. Там вельмі магутнай і на шмат планет распаўсюджанай. Вось, нам трэба будзе за гэтым сачыць. Можа, мы здабудзем нейкую інфармацыю пра царкву, і дзе ў іх можа быць база ў Ньюпорце. Дзякуй вялікі, на Deliver the Moon адпраўляецца 500. Я, на жаль, чамусьці зараз не чую у гэтай самай узнагароды алёрта, але гэта можа быць звязана з тым, што гэта за Longest Journey, ёсць невялічкія праблемы. О, The паглядзіце. screen really is ubiquitous. There's no escape anywhere. Добра. Адпраўляемся. Радыё Power, будынак, Metro Circle і вось Венецыя. Давайте... О, яшчэ ёсць. Hope Street. Вось нам сюды патрэбна. Як тут цудоўненька, так? The boss man. From his uniform, I'd say he's one of the West Side Kings. They got recruitment posters all over town. Цудоўненькая тут. She's gone. Окей. Гульня такая, тут усё дрэнна. О, там у канцы дарогі ёсць кафедральны сабор. Эйприл, ты дзе там? Я не разумею, яна ідзе там альбо не? О, прыйшлі. Так, там усё бандамі Pretty. увогуле And considering the забрало. neighborhood, it's a miracle that it's still intact. Maybe it's bulletproof stained glass designed for inner city cathedrals. Такая сабе мясцовасць. Добра, што я магу? Тут трэба ж... Гэта ж стары квест, нагадваю. Тут трэба піксель-хантингам займацца, і яшчэ невядома, што з чым можна I wonder з how чым they можна light those candles. паўзаемадзейнічаць. Do they have ladders or jetpacks? That's a funky idea. Priests with rockets on their backs. That would give a whole new dimension to evening services. Так, я разумею толькі да... О, даю. It's a priest. Дзякуй, дапамагло. Good morning. I'm Father Raoul. Войскового You're not ми a Hope Street шукаємо. regular, are you? I haven't seen you here before. I don't visit the neighborhood very often, no. And why should you? It's not a very nice place. This cathedral is all there's left of the hope Ну, ось і in все, Hope що Street. засталося ад надію I'm sorry to hear that, Father. на шляху надії. So am I. But we На cope. вулиці надії, вибачте. We cope. How may I be of assistance? Так. Давайте осторожно, я не ведаю, Do people still go to church? люди все еще ходят в церковь. Yes, some do. Some do. Religion is pretty resilient. Religion, sure.
But there's so many new religions, and people tend to abandon the old ones, don't they? They'll be back. The Voltex and the Manus of the world offer only a fleeting chance of material happiness. What they cannot offer is spiritual enlightenment. So you're not worried about the competition? We have over 2,000 years of experience and tradition to build on. I don't see us just rolling over on our backs and giving up. No. Окей, такий прогрессивный отец. Ну и добро. Что у нас? Варианты. У нас застаецца толькі па сутнасці просто сысці ад яго і спытаць наконт хлопчыка. Варна Хью. Так, Йокомас пісаў, мне падаецца, так. Так, як Хьюз. Добра. Я не упэўнены просто, як літаральна як гэта чытаць. Hugs. Хью. Дык вось, Уоррен Хью, гэта хлопчык, які маляваў, мне падаецца, зараз, калі я зараз пайшла размова пра хлопчыка, адзіны хлопчык, які быў у гэтай гісторыі, гэта хлопчык, які намаляваў малюнак у арт-галерэі. І ён намаляваў нешта вельмі падобнае, ён вельмі добра звязаны з аркадай, і ён можа, ну, па тыпу як прарок, нейкага такога сэнсу. А нам трэба гэтага хлопчыка знайсці. Самі мы дакладна не ведаем, і вось ёсць святар, які можа нам дапамагчы. Do you know a boy named Warren Hughes? As a matter of fact, I do. The Hugheses were regulars before they traveled to the colonies. Poor Переехали Warren в was living колонии. an orphan by his family. I haven't seen him for years. Ні халеры. То бок, яны пераехалі кудысьці ў калоніі, а Хью малога Уоррена пакінулі увогуле як сірату. Чмураць. Where does Warren live? I'm not sure he lives anywhere, but he does belong to a Hope Street gang, the Razor Blades, I believe. They seem to congregate just down the street in Building 87. Be careful, though. Although they're far from the worst gang around here, they're not a particularly friendly lot, and they don't care for strangers. I can take care of myself. I don't doubt that. Still, be careful. Ну, такое собі. Ён зараз належыць, як ён сказаў фразу, ён належыць бандзе, якая тут на вуліцы знаходзіцца. Окей. Яшчэ раз пытаем яго, бо мы ведаем, як гэта бывае. Your best bet would be Building 87 just down the street. Трэба ўсе варыянты дыялога праверыць і па некалькі разоў. Please come by again if you're ever in the neighborhood. Добра. І гэта ўсё, што я магу зрабіць тут, так? Неяк вельмі простае ўзаемадзеянне. A cherub? He's got a red robe wrapped around his posterior, and he looks to be in a hurry. I can't remember reading about this particular incident in the Bible. Maybe it was in the sequel? Nah. That came out only 5 years ago, and this wall painting looks a lot older than that. Яна гаворыць пра сіквел да Бібліі. А типу не додатковый завет, не сиквел до Біблії. І ён выйшаў 5 гадоў таму. Так, добра. Я так разумею, тут ніякіх узаемадзеянняў не бачу. Але ж, блин, калі апынецца, што тут дзесьці знаходзіцца піксель, у які можна кудысьці трапіць, во будзе цудоўна. Ну добра, выглядае, што ўсё ж такі я ўсё праверыў. Так, будынак 87. Бачу. Тут яшчэ далей нікуды нельга прайсці, не? Добра, пайшлі ў будынак 87. 87. Нейкі хлопчык. It's out of order. I think I'll just take the stairs. Не працуе. Працягваем піксель-ханцінг, пакуль з хлопчыкам мы заўсёды паспеем паразмаўляць.
Нешта у меня такое адчуванне, што нам спатрэбіцца ўзаемадзейнічаць з гэтым ліфтом. Куды б яго так? Ну добра. It's a Хлопчык. boy. He looks to be about 15 or so. Яму прыкладна 15, добра. Can I talk Ты to хто you for a такі? minute? What's your name? What's yours? April Ryan. Lucky you. You know where I can find a kid named Warren Hughes? Ось яна Ясно. говорить Хьюз, так. I am. Warren Hughes. Never heard of him. 100% ён будзе. All right. Well, I guess you can't help me. Nope. Nobody can. What do you mean? A nice, pretty girl like you in a neighborhood like this, asking all the wrong questions. You're heading for some serious trouble, you know. I can take care of myself. Sure you can. The thing is, there are 4 guys waiting downstairs for you to come back out, and they can take care of themselves real good. Што ён сказаў, гэта тое, што ты тут прыйшла не ў тую мясцовасць і цябе ўжо на выхадзе чакае 4 здаравенных хлопца, якія толькі чакаюць, пакуль мы выйдзем. Яны ўжо з намі пазабавяцца. Так. I'm not looking for trouble. Trouble found you, girl. Окей. I don't have any money. You think I want your money? Shit, you can keep your damn money. Just 'cause I live in the projects don't mean I'm a thief, you know? I'm sorry. I didn't mean... Of course not. You people never do. What do you want from me? I should have asked you the same question. Except I don't care. You should have thought twice before coming after me. О, блін. After you? I didn't come... So you're Warren? What? Like you didn't know? No. Cortez told me your name, where to find you, but... Hold on. Cortez? Old Spanish talking dude. Real crazy in the О, head. ён все ж таки пам'ятає Кортеза. That's a fair description, yeah. Shit. You're not a cop. Social services? Ён Corporate? думаў, што мы з паліцыяй, можа, адкуль No, яшчэ. I'm a friend of Cortez. He said to look you up. I haven't seen Cortez in a while. Not since before. So what does Senior Cortez want with me? We need some help. What kind of help? Look, I gotta stay incognito most of the time now that corporates and cops are stepping up their search for us. I can't go risking my ass for nobody. Not even Cortez. That's all right. I just need some information on a group called the Vanguard and their leader, Jacob McAllen. Oh, sorry. Never heard of those guys. You wouldn't have. They keep to themselves, and they got some kind of cover operation going. But I don't know what it is, and... You need to find out? Alright, here's the thing. I got a friend who might be able to help you out. Няблага. Што за сябра? Wait. Hold on. Before I use up my favors with him, I need you to do me a favor in return. Ну, пачалося, мы Probably you нешта can help павінны для yourself яго out at the зрабіць. same time. Fair enough. What do I have to do? Easy. Break into the Newport Police Department computer archives. Get me some information on my family. Destroy my criminal record and get the hell out of there. Не халера сабе ў патрабаванні. Справа ў тым, што я не ведаю. Не, ён не нейкі хайкер. Нам Кортес не дакладняў. Сказаў, што па тыпу гэты хлопчык можа ведаць нешта пра авангард. Што дакладна і чаму ён гэта будзе ведаць, нам не гаворыць. І ён пацвярджае, што ён ведае. Ён можа пацягнуць за, ну, паразмаўляць правільнымі людзьмі і даведацца, што ён паспытаў у нас узамен за гэтую інфармацыю, да таго, як ён нават пачне ўвогуле штосьці рабіць. Зараз за ім, ну, за гэтым хлопчыкам ходзяць і сацыяльныя службы, і паліцыя, і ўсе. І усім ён патрэбны. Вось, таму ён прапануе, ну, за сваю бяспеку больш абянтэжыцца. Наша справа адправіцца да паліцэйскага, ну, да паліцыі, пазбавіць, дастаць інфармацыю на яго бацькоў, нагадваю, ён сірата, таму што яго бацькі з'ехалі ў калонію, а яго пакінулі. Вось, набрацца інфармацыі пра яго бацькоў, выдаліць яго крымінальныя запісы і сысці з гэтага паліцэйскага дэпартамента. Вось такая штука. Цудоўна. Забудь пра гэта нелегальна. Forget it. That's illegal.
Damn, woman, is it? I had no idea. Listen, you won't just be doing me a favor. There's probably some information on the Vanguards, was it, in the archives. And that information will be valuable to my friend if he's gonna help you. Блін, можа працягваць адмаўляцца, але мне падаецца, гэта наш адзіны шанец. У архівах будзе яшчэ інфармацыя на Vanguard таксама ў паліцыі, і для яго сябра гэтай інфармацыі патрэбна будзе таксама. I'll do it. Smart decision. So here's the thing. My dad doped out on raps and seduced by commercials, sold out our whole family to the shiny happy colonization program for a lifetime supply of the big R, the rapture. He neglected to ask his lovely wife and children, and the corporates didn't care. One day they came to pick up my mom, my sister, and me. I got away though, snuck out the window. I spent the next 2 weeks in a dumpster. And your family? That's just it. I don't know. Off to the colonies, of course, but which one? I don't know. Sometimes they split up families too. You know, they don't tell you that in their ads. I don't give a shit about my dad, and my mom, she's tough. She can take care of herself, but I want my sister back. We were real tight. I'm not gonna let them use her in the mines and factories out there. So, you want me to find out where they took У your sister? калоніях усё жорстка. That's it. You're catching on. You do that for me, and delete my criminal record at the same time to get them damn corporates off my ass. I'll give you all the help you need. Карцей, які расклад у яго сям'і? Яго сям'я, тата вырашыў, што каб выплаціць там, разабрацца і з долгамі, і нешта яшчэ, нейкія свае праблемы вырашыць, ён вырашыў адправіцца да каланістаў, карацей, карпорацыі для каланізацыі. Карпорацыя займаецца чым? Яна літаральна набывае людзей, это такое свая форма рабства па тыпу карпаратыўнага. Ты падпісваешся і вас адпраўляюць у калоніі ўсёй сям'ёю. Гэта ў рэкламах яны раздаюць і гэтак далей, але справа ў тым, што яны карпорацыі звычайна і людзей падзяляюць і проста размяркоўваюць людзей абы-дзе. У калоніях патрэбны людзі, якія будуць працаваць на фабрыках, патрэбны людзі, якія будуць працаваць у рудніках там на новых планетах. Вось. І цудоўная рэч такая адбываецца, што тата не спытаў увогуле ў сям'і, ні з кім не дамаўляўся і з карпаратамі падпісаў дагавор. У выніку яго матулю вось гэтага хлопца, яго матулю, яго тату і сястру прыйшлі, яго так самого, у пэўны момант карпараты прыйшлі забіраць, і ён выскачыў і схаваўся ад іх. Вось, але ему без розніцы пофіг на тату, пофіг на маці увогуле справіцца самастойна, яна моцная жанчына, ён гаворыць. Але ён вельмі бянтэжыцца за сваю сястру, з якой ён быў вельмі блізкі. Вось, і ён жадае інфармацыю на сваю сям'ю даведацца, ён нават не ведае, на якую калонію яны іх адправілі. Ён жадае ведаць, дзе яго сястра. Узраваць вежу Арасакі. Мне падабаецца гэты план. Калі што, я не гуляў у Кіберпанк 2077. Не, я гуляў, але я гуляў на самым старце, у мяне было шмат тэхнічных праблемаў, таму я не змог пагуляць у яе нармальна. Я спыніўся літаральна ў самым пачатку. Вось, тупа за бесконцых перазагрузак. Так. Я буду яго не гледзячы на тое, што я атрымаў дастатковую інфармацыю, я буду перазапытваць, бо гэта квест, і мы ўжо сутыкнуліся з тым, што трэба адно і тое ж пытанне ў аднаго персанажа задаць проста 5 разоў, толькі тады ты можаш працягнуць квест. What was it you wanted me to do again? Break into the police archives, get information on my family, delete my criminal record, and if you're smart, check out what they got on the Vanguards, or whatever they're called. And then you'll put me in touch with your friend. He owes me one, yeah, and he can help you out with everything you need. Where's the Дзе police паліцейская station? станцыя? Take the subway to Metro West. You'll come out on what they call Cop Street. You'll see the NPD headquarters down the block. You can't miss it. Метро Вест. How do I Jeszcze get to the police переспитаем? station again? Take the subway to Metro West. You'll see it. I'd better get going. Добра. Be cool, eh? Пра мужикоў нейкіх унізе, я спадзяюся, ты прыдумаў. Выглядае, што прыдумаў.
Едем метро Вест. Где ты? Ось ты. Полиция. Another Veteran? unfortunate victim of the Anglo-Pacific Wars of the 90s. I do all my grocery shopping at T-Rex. Not that their food is particularly good, nor their prices particularly low. I just love their ads. They're très cool. Especially the one where they built an actual-sized robot dinosaur and sent it out to mangle a competing chain of grocery stores. For real. I don't know if anybody got hurt, but man, that campaign kicked ass. Так. Вулічний знак, кай ласка. Ти можеш поглядіти на його, знову ж бігче так далеко? А, It ось. says Calavera Crossing MCW, and the street ID number is 0092. Добре, цудовний город. А куди ти біжиш? Кай ласка, пойди туди далі ще. А, то поглядіть просто на знак, і вона біжить. А рекламу вона може побачити і далеко. Навошта, правильно? It says Threadbare Lane, MCW, and the street ID number is 3018. I like my outfit. It's inexpensive, but cool. Так. Ось поліцейська станція, ось там, далі. It's an automated garbage truck. They crisscross. It's an automated garbage. Ого, ніхера собі ролик. This is Lucinda Carlisle reporting live from just outside the Metro Precinct Police Station, and I bring you today a senseless and tragic display of technology gone wrong. In the carnage you see behind me, medical drones are digging through the rubble of a crashed shuttle for the remains of over 100 people who lost their lives today in Zaxxon. І тут ми літерально просто у кадр такий заходимо і поцаруємо. Only hours ago, a brave new World Airlines shuttle carrying starry-eyed colonists to the Metro Tower experienced an engine failure and came roaring down on this street without warning, crushing 3 cars and burying 9 innocent pedestrians and 2 would-be carjackers. Мам, я у телевізорі. The cause of this human tragedy? As of yet, there is no official report. We can only speculate, and speculate we will. Was the pilot drunk? Was he hopped up on Amethyst? Was someone aboard carrying a bomb? Did the manufacturers of the shuttle, Monster Limited, skimp on a part and import it from a bootleg factory in Germany? The truth could be any or all of the above. But whoever is responsible, and whatever the punishment, it won't bring any of those bloody... Ми повинні були тихо прокрасться у поліцейську станцію. Що ми робимо? У новинах, блін, світимося. That loss is forever, and a huge cash settlement can only ease the pain. It can never remove it altogether. Only expensive brain surgery or personality modification through proprietary drugs can do that. The exact death count is still under wraps, and work will continue. Что я контролировать не могу, я ее все еще. Я думал, уже мы можем нечто бегать на фоне, было бы чудовно. Shuttle 709. What repercussions will this accident have in our city? Probably none. You fly a shuttle, you take your chances. This is Lucinda Carlisle, reporting live for the Metro Channel Action News. Back to you, Lisa and Dan. Оп. Are we clear? How did I do? Uh-huh. And what are the ratings? 5 million? That's it? 5 million? Jesus, we've lost out to reruns of Gillian's Island? What the fuck, Gregory? Why the hell did you... Yeah. Don't give me any of that shit. You were the one who said this would broaden my audience. I should have stuck with the game shows. Jesus! Не пайшоў яе, не заладзілася кар'ера. Яна, карці, распавядала пра падзенне шатла, ўсё вось гэта. Колькі невядомая колькасць людзей загінула там. Штосьці адбылося, мы ніколі не даведаемся, чаму гэта адбылося. Магчыма, гэтым замешаны нейкія банды, бла-бла-бла, і вось яна ўсё гэта гаворыць.
І потім така... If I'm not completely mistaken, and if I remember my tech classes correctly, that's an anti-gravity control unit. It looks fully О, intact. антигравітаційний контролюючий юніт. Дай-ка. I can't pass through the fence without setting off the alarm, or worse, getting fried by that military-grade laser. Окей, добре. Я не знаю, каб мяне забілі. Дык вось, і ў выніку высветлілася, што яна раней на нейкіх шоу выступала, і тут яна толькі аўдыенцыя знізілася, каля яна ў навіны пайшла, і яна вельмі гэтым нездаволеная ўжо просто сышла з кадру. А мы, вядома, самыя беспалеўныя просто. Паліцейскі грэландска. Move along. There is nothing to see here. Не, ну што тут глядзець. Except for that crashed hovercraft. Nah. You see those everywhere these days. Sorry? Dime a dozen. Crashed hovercraft are a dime a dozen? 15 a week, ma'am. 15 за тыдзень такіх ужо. In this city alone. Толькі ў гэтым горадзе, But they say ё-маё. it's the safest mode of transportation available. Рындзяць. Statistically, yes. Unless you're aboard one of the buggers. Then your chance of survival drops drastically. What? They're the safest mode of transportation if you stay on the ground. The chances of being hit by one going down are relatively low. Thanks for ruining my trust in modern technology. We're here to protect and serve. Isn't it the other way around? Just keep it moving, ma'am. Nothing to see here. Карацей, што ён сказаў? Ну, вы слухайце, уже яны ж падаюць кожны дзень. Яна такая, што? У сэнсе падаюць. 15 за тыдзень, толькі ў гэтым горадзе. Ё-маё, мне ж ў рэкламах гаворыць, што гэта самы бяспечны транспарт. І ён такі, так, гэта самы бяспечны транспарт, калі вы знаходзіцеся на зямлі. Калі вы не... гэта самы бяспечны транспарт, пакуль вы адзін з іх не садзіцеся. Ён такая, у сэнсе? Ну, то бок, пакуль вы ходзіце па вуліцы і на зямлі знаходзіцеся, гэта самы бяспечны транспарт. А калі вы ў адзін з такога садзіцеся, ўжо становіцца не вельмі бяспечны. Except for you, officer. Eh? Me? I always did Мне have патрэбны a- гэты антыгравітацыйны юніт. Sorry, ma'am, but I'm gay. Блін, ён Move гей. along. Не Nothing to see працуе. here. Except for the escaped convict right behind you. I'm on special duty today, ma'am. So that escaped convict will have to take care of himself. After all, who'd guard this perimeter in my absence? Блін, я што на яго не працуе. Me? I'll be good. That was a rhetorical question, ma'am. You are not qualified. Now, move along. Nothing to see here. Блін. Except... I won't tell you again, so move along. There is absolutely nothing to see here. Nothing. Jeez, don't you people have anything better to do? Ти чого кашляєш? Це все Feeling all порядку. right, officer? Thank you, ma'am. I'm fine. All the dust from the debris is just choking me up. Окей. Калі його кашель, а у нас є нешта, што можа ад кашля дапаможа? Цукерачки ёсць? Давайте паспрабуем ему цукерачку даць. Трымай. Не? Не, нельга. Добра, што-небудзь яшчэ? Не, не працуе. Пярсцёнак, хутчэй за ўсё, ніяк не дапаможа яму. Ну, добра. Блін, мне патрэбны гэты юніт. Can't pass through the... It's a high-voltage laser perimeter fence. The color indicates that they're... Эх, Лера, ну добра, потым можа. Пайшлі ўнутр станцыі. Лейта не дацягнуцца? Ды не, мне падаецца, нават і не блізка ж. Ну там далёка. Не, ніякага ўзаемадзеяння. Давайте з Лейтай погулю пагуляем. Оп. Лейта. Я паспрабаваў. Не дапамагло. Крэдытка тут не дапаможа нічым. Гадзіннік таксама. Ну, пайшлі тады. Пайшлі ў станцыю. Нам увогуле не сюды патрэбна. Можам потым тут нешта зрабіць зможам пазней.
Бо каб забраць гэты юніт, нам патрэбна і з копам разабрацца, і яшчэ неяк дацягнуцца. Містер паліцейскі. Hey! Калі што, тэкстуркі на іх трошкі развалюцца, але гэта з-за таго, што на больш сучасных сістэме гуляем. Pardon? To get in or not to get in? Ого, філософскі які. Good grief, more weirdos. О, не, яшчэ больш I'm not a дзіўных. weirdo. I'm an actor. О, блін. No offense, but isn't that an oxymoron? Lady, you are the cruelest she alive. Так, как мне How do I трапіць у get in the станцію? station? You don't. Not Не today. сёння? У сэнсе не сёння, мне сёння But I патрэбна. need to get in. What if there's been a crime? Good point. I guess you need to report it via one of the many kiosks installed throughout the city, or by contacting an officer of the law. Like yourself? I am but a humble servant of Her Majesty, and I'm actually assigned to Vice, so don't bother. Блін. Any chance Ти you'll мене, let me може, through? пропустиш? Shower me with sweet forgiveness, Princess, but unfortunately, I cannot. The doors ain't working. The doors Актор, aren't мать working? твою. Пусти меня. They're not. Good lord, I must report this immediately, after I'm done with my policing exercise. То двері не працують. За гэтага ніхто не трапляе Did you туди. say the doors weren't working? Ah, correct. The only things getting in and out of the station today are police officers, prisoners, and garbage. Угу, мусор. Aren't they all pretty much Сміття. one and the same thing? Cutting words from a wench's barbed mouth? What did you call me? Sweet princess. Ну, смітиться нам потрібно, так. Я думав, уже гэта магчыма, але зараз відавочна становіцца, нам трэба ў сметніцу. Як вы перавозіце гэтых самых вязняў, калі і смецце, калі дзверы зачынены? How are you able to bring garbage out and prisoners in when the doors are broken? These doors don't work, but the gate downstairs does. Of course, you can only get through that inside of a vehicle. The security measures are quite extreme. Like how extreme? Can you say radiation poisoning? Угу. Why were you parading back and forth like Добра, задаємо яму усе пытанні і шукаємо, дзе можна ў сметніцу сесці. that? It doesn't look like policing. It looks like acting. Bollocks! And I thought I was making progress. Maybe if you tried being a little less rigid? Yeah, but it's this bloody suit. It makes everyone move the same way. I'm not able to release the character. Так ти ўсё ж такі Are you актор an альбо actor or a коп? cop? М? Both, darling. Both. I am an actor, but I will portray an officer of the law in my next motion picture. It's called Mad Cop 2. I play the Mad Cop's friend, the somewhat ticked off cop. I think I saw the first one. It stunk. I agree. But this one has a certain je ne sais quoi flair that the original lacked. You mean more violence, more sex, less plot? That's it. Ён расказвае, ён актор, які збіраецца здымацца ў фільме «Вар'яцкі коп 2». І первы быў адстойным проста, каб да. Ён такі, у ім ёсць нейкая тонкая рыса, нейкае нешта незвычайнае. Яна такая, ну што ў другія часы ёсць? Больш гэтых самых. Больш жорсткасці, больш секса і менш сэнсу. Ён такі, так. Весь сэнс. So you're doing research for your next role? Indeed, my fair maiden, I am. I have been assigned to a squad to capture the essence of Her Majesty's honorable service. And what squad would that be? Vice. Добре. Thanks, and good luck. Parting is such sweet sorrow. Farewell, princess. Till we meet again, farewell.
Дверь не отчинить. Можно, наверное, нават не проверять. Мне нават такой магчымасці не даюць. Doors are closed. Newport Police Department. It's a holographic sign. Добра. Я могу тут нешта даведацца яшчэ навокал пабегаць? Ну добра, тады наш шлях да сметніцы. Трэба знайсці, дзе ў яе можна сесці. Так, ну тут да сметніцы шляха няма. Не магу трапіць вось сюды. Можа знакі перавесіць? Мне Looks зараз... like the truck's route takes it down below the police station. That's probably where the cops dumped their trash. And the mangled bodies of uncooperative witnesses. So, the garbage gets into the station. А як мне трапіць? Дзе там гэтая сметніца збіраецца ўвогуле? Можна знакі на вуліцы памяняць? Тэарэтычна, не? It says Можа рэальна нешта за знакамі можна прыдумаць. Пытанне толькі што, я ж туды не дацягнуся. Блин. Garbage gets into... Туды не заскачыць просто так? Блин, а як яе трапіць? Ось он там заязджае, а потом знікае. Заскочить просто так я не могу. Со знаком... Давайте попробуем со знаком повзаимодейничать. Просто рандомными предметами. Може нечто отрымается. Антигравитационные, хутчэй за ўсё, юнит. Неблаго было бы здобыть где-нибудь. Холера. Хутчэй за ўсё, мне няма патрэбнага прадмету. Блин. І вось я зноў у гэтай гульне, я ў старым квесце зноў мне трошки скончваюцца ідэі. Можа трэба даследаваць зараз раптоўна, мне трэба пайсці і даследаваць нейкае месца, да якога я не ведаю, як павінен быў здагадацца, што я быў павінен туды схадзіць. Антигравітацыйны юніт мне таксама не зразумела навошта, але ж, блин, хочацца. Можа давайте там у копу на флейте зграем. Можа яму спадабаецца ён нешта зробіць. Ён жа актор увесь такі. Так, яна не змяняецца. Можа трэба скокнуць у сметніцу там унізе. Калі яна праязджае. Брутальна. Мне падаецца, гэта не зусім варыянт. Нешта ён там не едзе. Давайте. Опа, контейнер. А подойди-ка сюда, калі ласка. Я ніякого не заўважыў, я думаў просто сметніца, ну не сметніца, а можа просто як... Просто рэч тут знаходзіцца нейкая. It's your garden variety robotic roadblock. You see them all over this pothole infested town. There's a small control panel on it. The display reads 3018. Ага. It's a garbage container, and it's mostly empty, save for a couple of sticky old newspapers and bottles. Добра. Мы можем залезть у гэты контейнер, толькі справа ў тым, што яго не забяруць. This is so gross. And me in my favorite shirt. Hey, is that a fur mitten? Ah, no, it's dead. Там яшчэ дохлый пацук. I'm gonna check out that other mitten in the corner. I think it just moved.
І не тільки дохли. Опа, ні, достатково. Utterly pointless is this, and I'm starting to reek a little of crap too. Так, а чому я його не забираю? Тому що він знаходиться у неподходящем місці. Так, є ще блок дорожний. Як я можу... вулиця, каратей. Знаки вулицы. Мне подается, он не подбирает, потому что улица не подходящая, нечто гэтакое. It says Threadbare Lane, MCW. And the Так, street ID number is 3018. Это на... Тут и написано. А там написано на той улице. It says Calavera Crossing, 0092. Street ID number. Я могу... Во, я могу змяніць, мне падаецца, нумар на гэтым блоке, род-блоке, я забыўся, як просто знак змяніць, і тады можа мяне забяруць. Мне просто патрэбна іншая вуліца. Perhaps if I try entering the idea of the intersecting street, the roadblock will move. Угу. Змянілі нумар вуліцы. І ён аўтаматычна, ён зараз заблакуе там дарогу. І тады мы можам сесці ў кантэйнер, і яго тут праедзе сметніца і забярэ нас. Рагана, якія іншапланетнікі? Нема тут ніякіх іншапланетнікаў, усё ў парадку. Там толькі пацукі. Цудоўна працавала. Keep it close to yourself. Праблемы з пацуком. Не падзялілі смецце. That was so gross. The things I do to save the world, I mean that smell, that sticky stuff, the way that rat just wouldn't let go. Disgusting. Not to mention the fact that I really, truly stink. I don't think this is ever coming off. I'm gonna stink like fish heads and moldy pizza for the rest of my sorry life. Ну, поездка такая до конца життя запомнится. You can usually tell a crook by his eyes. It's foul behavior. Tuvok? Так, станция сержант, які там ёсць. Поліцейський комп'ютер, я так розумію. Я яшчэ могу пайсці, дзверы там ёсць. І нешта з інструментамі. It's a toolbox. There's a sheet of paper in here. Угу, і што там написано? Так, до тлустага і тонкага яшчэ доберемся. Я так разумею, двери ніхто просто не ремонтує, тому що старая петиція. Bokamba Mercer Corporate Labor Union, form number 09042. Short-term tactical suspension of union members' benefits. It's a carbon copy of an old work order. Угу. The doors are closed. It's a toolbox. Панелька. Зараз усе протикаємо тут. It's completely secured. I can't. The doors are. Так, я не можу її відчинити, а чому? Panel is closed. Добре. Не допомагаєш нічим. Doors are closed. І гэты двері зачинені. Де галера? Давайте сержанта порозмовляємо. I'd say she's probably the desk sergeant on duty. For some reason, they're always slightly overweight and grumpy. Excuse me, ma'am. Yeah, what can I do for you? А де Where архіви? are the archives? The archives? You're not an officer of the law, are you?
Я навчаюся у академії, і мені треба в архіви, каб I'm in навчитися. training at the academy, and I need to get into the archives to study. You're in training? Uh-huh, sure you are. Then what the hell you doing here? You should be at the academy doing push-ups and learning how to bullshit like a pro. About the Не archives. повірила. You're not an officer of the law, are you? Что коли я So не? what if I'm not? Then you can't go into the back, capiche? Cops only. Besides, half the doors in this building, including that one, are out of order. Nobody's going Добре, in. не працюють двері Nobody's помаль coming по out. всьому будинку. Цудовненько And як. until those overpaid, underworking service guys get off their butts and back to work, that's the way it's gonna stay. Ніхто не збирається Thanks anyway. відремонтувати. Цудовно. А ще Excuse може me, ma'am. нечто довідаємося. You again, what do you want now? Thanks anyway. Добре, більше діалогу нема. Екран. О, там камера є. It's an old vid phone. Ancient technology. Visuals are so passe. This phone, 099-12090. This phone, 099-12090. Телефон додому, потелефонувати до гэтага ж сюди ж. Добре. I haven't spoken with Mom since I left, actually. I should give her a ring. Да маті зараз телефонувати? Не халери себе. Та ти просто сама скритність. Hello? Hi, Mom? It's April. How are you? Цудовно. you, sweetheart? In the city, Mom, you know that. Why didn't you call? I've been worried sick about you, sweetheart. Ідеальний момент для маті. Didn't you get my letter? Yes, and I can't say I understand why. Well, that was the problem, wasn't it? You didn't understand. I don't think it was fair of you to be so hard on your father. You hurt him a lot, you know? And I'm not just talking about you pushing him down the stairs. And what about me? You don't think he hurt me? Were you so blind you didn't see that? April, you know I can't take sides in this. No. Of course not. Not you. Not ever. Anyway, is Dad doing okay? I mean, after the fall. А йо-моє, їх там He broke розборки his які в сім'ї. arm and he had to take some time off work. Money short because of that. We had to pull Danny out of school until next semester. You can't blame me for those things, Mom. If you hadn't left like you did, I'd probably be dead now, Mom. I couldn't take it anymore. Please, let's not argue about this now. I just wanted to hear your voice. please come home, April. We still love you. No. Thank you, but no. That's not gonna happen. Listen, I have to go. I'm in the middle of something. Take care, okay? Це вельми нечакана розмова. Зараз розкажу, що у їх там. Yeah, me too, Mom. Bye. Короче, вона сошла, April Ryan сошла з дому. Я думав, ну, сошла з дому, де сошла з дому. Там, ўсё ж таки, доросла дзяўчынка, трэба працаваць, як это ўсё, ў горад паехала. І справа ў тым, што разышліся яны зусім не па-добраму. Яна столкнула свайго тату з лесвіцы, ён зламаў руку, яны і уехала. Потым пакінула ім толькі пісьмо, пасля гэтага ніяк не звязвалася. Яна стэлефанавалася з імі зараз, з паліцэйскай гэтай станцыі, участка гэтага. Тата зламаў руку, а ў іх не той каб шмат грошай, за гэтага ім прыйшлось забраць яе брата, я так разумею, са школы на гэты семестр, бо яго, ну, па тыпу няма грошай на школу. Пам-пам-пам. Але по типу для April, ну, яна такая, блин, з татай было, ну, блин, літаральна было шмат праблем, і по типу я не магу, уже не магла ўжо так трымацца. Вось, і яна ўсё яшчэ, маці такая, ну, по типу, езжай дадому, што ты там? Вось, не халеры сабе. Зусім нечакана. The screen and camera are both out of order.
А навошта мне тэлефанаваць на суседні тэлефон? The doors are closed. The doors are closed. Да я не ў дзверы. That's just my incoming call. Я ведаю. Я ведаю, што гэта твой звонок. It's a vid phone. Не, ты не разумееш. 099-12090. That's just my incoming call. Добра. Цікава. Ладно. Я не ведаю, што я зрабіў, но может я могу патэлефанаваць з аднаго на другі. Давайте з толстым тонкім паразмаўляем. You, an angel from heaven, come to take me away? No point talking to old Georgie there. Ever since he overdosed on raptures, he ain't been right in the head. I don't ever let him hold the hammer no more either, I'll tell you that. Окей. Тонкий от передозы пострадал, а толстый? What do you want? We're on our lunch break, honey. А, гэта вось тыя, якія павінны былі адрамантаваць дзверы. Выбачце, як я пахну? Excuse me. How do I smell? Smell? Are you coming on to me, honey? What? I don't know. Women don't usually come on to me, so I'm just checking. I wouldn't want to miss a come on. I asked you how I smelled. Yeah, right. Like, moldy pizza and... It's smoked. Yeah. And a faint touch of rum. I had an accident with a bottle inside a garbage У нас был container. инцидент с бутылькой внутри контейнера со сметтем. You're not alone. In И fact, there are со мной meetings здарается downtown кожен every день, все в Wednesday порядку. I don't have a drinking problem. If you can't admit it to yourself, honey, you do. After all, who's the one reeking of rum? Not me, that's for sure. Not today, anyway. Ён вырашыў, што мы алкагалічка. У нас праблемы з алкаголем просто. Чаму не працуеце? Why are you guys working? We're on our contractually bound lunch break. Добра. Huh. Right. But you're not eating. We're done eating, sure, but we're still on our break. Clause 16 of the contract, and I quote, improper digestion may prove detrimental to further work-related activities. End quote. Meaning what? We're letting the corned beef settle, honey. А можете отремонтувати You're supposed двері, to будь fix the ласка? doors, That's right. but instead їх you're перепинок. just... У їх ланч. That's right. І робити вони нічого не Planning on getting back to збираються. work anytime soon? That's right. And you're not bothered by this? That's right. I could say anything at all. That's right. And you just answer... That's right. Well, how's that for productivity? Yeah, that's right. Було б так чудовно, коли It'd б be ви so відремонтували nice if you двері. could fix the doors. And it would be so nice if you could go away and leave us alone. Могу я нешта зробити, каб ви Is there вертались до anything праці? I can do to make you go back to work? No, short of emergency, we ain't moving our asses in the foreseeable future. What constitutes an emergency? Any event accompanied by a specific work order signed in triplicate. What kind of work order? Well, you know. У мене тут є петиція. About the work order. Yeah? Which one? You know, for emergencies. You mean the short-term tactical suspension of union members' benefits requisition form? Sure. Well, if you were to produce said requisition with the appropriate signatures, we'd be forced to prematurely suspend our lunch break, for tactical reasons, of course. Thus, allowing our scheduled work to be completed. Don't you just love bureaucracy? You what? Never mind. Такі, ну, наконт форми, яка вам патрэбна, яны такі, мы прыпынім наш перапынак на абед. Толькі ў тым выпадку, калі ты будзе запоўнена спецыяльная форма, там у 3 экземплярах, і вось гэта ўсё ў выпадку нейкай небяспекі. І мы такі, ну, дакладна якая. І ён такой поўнасцю назву формы, там ўсё з дэталямі.
І ён літаральна по типу карыстаецца бюракратыяй просто каб сядзець і нічога не рабіць. І яна такая: ты абажаеш бюракратыю, так? І ён такі: бю што? Можа падыдзе, толькі як мы ўжо вызначылі, нельга спяшацца ў гэтай гульне. Калі мы ведаем адказ, то спачатку трэба спытаць усё, інакш яно працаваць не будзе. Дзе мне трымаць гэтую форму? What form? The requisition form for the short-term tactical suspension of union member benefits. Any official office for which we perform services. Enjoy your lunch break, guys. Добра, With the зараз Sunday кончилися overtime we're розмови. getting, you betcha, honey. Так, справа ў тым, што гэта яны працуюць яшчэ ў нядзелю, яны не вельмі задаволены гэтым. Вось у меня ёсць тут нейкая That's форма. the requisition from last week. Это What a з папярэдняга horrible тыдня. experience that was. I pray each and every night that we'll never have to sacrifice our lunch break again. You keep it, okay? Seeing that form again sickens me. На прошлым тыдні ім прыйшлося прерываць свой ланч, і ён будзе памяць у стагоддзях, як ён прерываў свой ланч. Добра, давайте-ка паспрабуем гэтую форму ўзяць і я магу неяк яе скапаваць. Можа, з цёткай гэтай зноў паразмаўляць. Excuse me, ma'am. You again, what do you want now? Мне патрэбна форма 09042, кароткае тактычнае супыненне бенефітаў членаў саюза, ну, па тыпу працоўных, як ён, union. Work union, гэта профсаюза, вось. I need a requisition form number 09042. Short-term tactical suspension of union members' benefits. Правзвяз, вось, дзякую вялікі. Hold on. Зараз мы падробім гэтую форму і сунем яе ім. Here you go, miss. Union requisition form number 09042. Цудоўна. Застаецца толькі перапісаць. Bocamba Mercer Corporate Labor Union, form number 09. А як нам яе скапіраваць? А можна нам каляска скапіраваць яе яшчэ, перапісаць з Excuse me, аднаго? ma'am. You again, what do you want now? Thanks anyway. Добра, тут размова не атрымаецца. Ён жа пусты атрымліваецца, незапоўнены бланк. Нам трэба яго запоўніць. I better fill out this work order first. Мне трэба я маю на увазе за это самае, запоўніць гэты бланк спачатку. Fix the damn doors. Sign the commish. There. Опа, ёсць. Ці атрымаецца? Now we're set. What's this? Oh, just a jolly little requisition entitled Short-Term Tactical Suspension of Union Members' Benefits. Say what? Lady, do you realize what you've just done? You've interrupted our lunch break. This is an official work order. It can't be. Wait. 09042. This isn't 09042-A, Ім патрэбна is it? не проста гэтая форма 09042. No, just plain old Ім патрэбна форма А. 09042-nothing. Ha-ha! This being Sunday and all, that petition is useless. On public holidays, you need the extension -A form. Addendum for public holidays. Us being on triple overtime and all. Толькі... So, Што гэта атрымліваецца? we're gonna stay here and enjoy our extended break. Thank you very much. Now go away. Гэтая форма, якую мы не запоўнілі, не атрымаецца, яна ім не падыдзе, таму што яны сёння нядзеля, і працуюць яны овертайм у іх, дадатковыя гадзіны, і гэта можна прыпыніць толькі тады, калі мы запоўнім форму 09042А. Звычайная форма ў такім выпадку не падыдзе. Excuse me, ma'am. Мне патрэбна іншая форма. You again, what do you want now?
I'm sorry, but I need the 09042-A requisition form addendum as well. The what? The 09042-A? Why the hell didn't you ask me for that one in the first place? По-моему, спочатку не спитали, і ми не Because I'm a ведали. cruel bitch and I love torturing you. In fact, I've made it my life's mission to haunt you forever and ever with requests for useless forms and documents. Hold on. Я така, чому ти спочатку не сказала? Тому що я злобна стервозина, яка вирішила мети свого життя увогуле ганяти тебе за формами, безсенсовними формами цілий день. Alright, requisition form number 09042-A. І репіка, бо вона була опошня. Ага. Зараз я до тебе ще за 10 формами пройду. Ти тільки почекай. Так. Можем мы одразу ее заполнить? Okay, now we're set. I hope. Why do you keep bothering us? Don't you have anything better to do? No, absolutely not. This is Хлопцы, requisition это form форма number 09042-A. 09042-A, the short-term tactical suspension of union members' benefits requisition form with the public holiday addendum. Balls! We've been nailed, George. Get your ass off the chair. We're going back to work, thanks to this lovely young lady. Ну, вибачте, хлопці, мені потрібно... мені треба увірватися у поліцейські офіси. Зараз вони ще й не розберуться з цим, так? О, почали працю, поглядіть на їх. The panel is open and some wires are hanging. Добре. Чого стоїм? Довго там будете? Are you guys gonna be done soon? Hey, who knows? This is complicated stuff, honey. Це двері, у сенсі складано. Good to see you up and about, George. Mister, the plane. Вельми корисні хлопці. А двері? They don't open manually. Алера. Що нам робити? Як ми будемо бавити час? Excuse me, ma'am. You again, what do you want now? Thanks anyway. Добре, з її розмови ніяк не тримається. It's a toolbox. Блін. І чим ми допомогти там можемо? The doors are There's no way I'm going back. You can usually tell a crook. І... Гульня. Що повинен далі робити? Повинен ніяк взаємодійничати з ними? Яким цудовним чином? На флейті погуляємо? Пограємо? Не спрацювало. The doors are Давайте цукерочку дадим. Не, виглядає, що ні. Добре. It's a vid phone. Потелефонуємо. Busy. What a surprise. Потелефонуємо тут. Я не ведаю, навошта я гэта раблю. Сэнсу моих денег няма ніякага. А люди там табе тэлефануюць. Hey, there's a phone call for you. Вы глядите, гэта літаральна спрацавала. I think it might be union business. Out of my way, lady!
Давай иди. Я сам разберусь. The panel is open and some wires are hanging out. The panel is open and some wires are hanging out. I can't get to the wires while these guys are working on it. I need to create some kind of distraction. Get them away from the panel. Давай, I can't get to the wires. Ну, в смысле, я не могу. А ты? Можешь отвести коляску так само? There's a call for you too, sir. Me? I get no calls ever. Except from my mommy. Is it my mommy? Махчима, давай иди. It could very well be your mommy. Oh. Thanks. Добре, розібралися з двома. Давайте самі Long розберемось shot, тут. but if I try to cross these wires, Два дрота об'єднаємо. Оп! voila. Ви поглядіться. Пупуру-пупум. Hey, you can't go back there. It's a restricted area. А що ти мені I зробиш? need to distract her. А йомаю, я ще із їю розібратися. Excuse me, ma'am. You again. What do you want now? Thanks anyway. Добре. Мені потрібно, каб яна звертала увагу на що-небудь ще. А що б мені такого? Let's see. What's the most difficult form to get a hold of? Самую складану форму, куди далей за всю лезть їй. The label on that shelf says, reporting indecent or lewd behavior by bingo or BM personnel, number 31366. Угу. Форма The label on 3.1, that shelf. 3.1.366. Excuse me, Пелска, ma'am. можете передать мне форму эту You там again, на what do you want самой now? далекой полиции? I'd like that form for complaining about lewd and indecent behavior, please. Number? 31366. Hold on. Іди розбирайся. Зараз вона розбереться з Юю. А ми такі хоп. Скрозь двері. Ніхто нас тут не бачив. Чудовно, ми внутрі поліцейської станції. Треба заховатися. Бо ми нормальний такий прогрес зробили. Так, де у вас можуть бути архіви? Гэта выход выглядае. Гэта в огуле сода, бинго-сода. Удобно. Considering the fact that I'm inside a police station, it might be prudent to pay for the soda first. Заплатить за соду? Не, вы что, очмурили? Так, тут есть сканер. В око It's будет a retinal скановать. scanner, instantly outdated by the genetic scanner, but I guess here they don't care. Добра, то бок мы гэта ўсё не адчынім. Archives. А гэта і ёсць архівы. Locker room. Угу. А можа хтосьці быць? Я чую кагосьці нават. У когосьці праблема, зразумеў. Давайте поглядим, что тут есть в угле. Sergeant Frank Minelli. Сержант Франк Минелли. Sergeant Russell Franco. Рассел Фрэнка. Sergeant Ricky Mahoney. Рики Махони. Sergeant Maria Hernandez. Нечто знакомый Морти Лоуд. Sergeant Anthony McDonald. А чего не быцем бы гэта спасылка на нейкі серыял? The Showers. Unisex. Нам танк выколупаць вока кагосьці. О, переключить святло можна. It's occupied. Оп. Оп. Мужик, як там тобі добре? Без світла. It's occupied. Hi. Who's in there? Minelli, who's asking? Мінеллі, добре. God, I know that voice. What? Who are you? У сенсі ми його ведемо. Агент Скалі, FBI. Сержант Хернандес. Ось. Sergeant Hernandez. Maria,
Thank God you're here. Listen, I need you to get my stomach medicine from the locker. Here's the Угу. Oh, Добре, добре. Зараз ми тобі допоможемо. Ключики даєш? І ми такі, ага. Хто твоїм? Sergeant Frank Minelli. Де там яно? Отчинім зараз, поглядім. Чекайте, я переблутав, там ніякі інші потрібно. А, ні, все правильно. Так, ліки, які йому потрібні? It's a receptacle for a synthetic eye. I guess Для Frank синтетичного Morphe's one of those вовка. babies. Never tell from looking at him. Угу. It's a receptacle for synthetic eye. А чому нам знайоме його ім'я? It's a receptacle for synthetic eye. It's empty, so he must be using it. Добре, його вока зараз. Він використовує синтетичне вока, нам літерально потрібне його вока. Sergeant Minelli's been banging this locker shut one too many times. Say hello to 7 years of bad luck, guy. That sure makes me feel a whole lot better about harassing him. У сенсі, коли ми до його додьобалися? It's broken. Не можу зрозуміти. У сенсі, він був десь у гульні, або він по типу за кадром ми познайомимося з цим сержантом? Hello? Maria, you got my medicine? Yep. Got it right here. Well, slide it under the door, will you? Hurry. Зараз передадим йому ліки. Oh, thank God, thank God. А, зараз він вже вийде і доведається, що тут не ми. Упс. Треба сховатися. Я можу заплатити за те саме, за соду? Ні? Не можу. Добре, пішли назад. Ну що він там? Все ще не розібрався. How are you feeling? Better. A little better. I need it. I think this medicine is flushing out my system a little, you know what I mean? It's accelerating the natural process. А, так ладно. No need to Усё. go any further, sir. Я вже забувся. Thanks, Maria. Hey, you got a cold or something? You sound different. Зараз я дам Yeah, розмовляти. a cold or... I got something, all Короче, right. ми йому дали, Gotta скормили... go, Minelli. Зараз. Thanks for your help, Maria. Де там ми можемо сховатися? I could use a shower. Так ось. Короче, яка справа. Ми, каля кінотеатра, ми сустрелі, я зрозумів, що гэта за сержант такі. Ми його сустрелі, ми взяли, знайшли цукерочки, розживали їх, потім знайшли нейкую зеленую жижу, яка витікала там откудись з сметниці, обмакнули у яе і скормили одному нейкому поліцейському гэтую цукерочку. У выніку гэта ён і ёсць, і мне падаецца, я ведаю, чаму у яго там праблемы. Так. Дык а што мне далей рабіць-то? А, слухайте, у меня ёсць ідэя. Ідыёцкая. Але цукерку нельга сюди покласти. Зараз ми цукерками все завершаємо. I'm not particularly hungry. They're awful. Ні? Добре, а чим ми можемо ще допомогти? Ні. It's a receptacle. Так я вось не ведаю, што з вокам рабіць. Атрымліваецца, ён там ўсё яшчэ сядзіць. Каб я святло мог вырубіць тут дзесьці. It's a light switch. Ну, што нам патрэбна тут?
Так, это літаральна тая сітуацыя з коткам і сабакай. Нам патрэбна ад яго было пазбавіцца, вось мы пазбавіліся, у яго зараз праблемы. Gotta go, Manelli. Thanks for your help, Maria. Так, а можем нешта зрабіць увогуле? The showers. Unisex, of course. У душ мы пайсці не можам. Што рабіць-то? Зараз рэзка неяк... Типа мы вырашылі яго праблему? І што далей? I feel like someone's staring at me. Мне патрэбна яго вока. Як да яго вока дабрацца-то? Ён павінен выйсці з душа... Ой, з душа, з туалета, я так разумею. Я не ведаю, зараз просто спрабую прадметы на яшчыку яго. Не. Картка? А, у нас же ёсць картка, мы можем літаральна, мы можем соду набыць. У нас же ёсць грошы. Зусім не шмат, але ёсць. Let's see. Cola, lemon, lime, lemon lime, strawberry, strawberry lime, strawberry cola, cherry cola. Yuck. I'll go with the old standby. Bingo classic. Boring, but safe. Так, у нас з'явилася кола. It's a can of delicious Bingo classic soda. Even if it wasn't the only soda available, Bingo would still be the soda for me. Угу. Ми можемо з чимось додати її. А навошта? Мне потрібен той вока мотоцикл. Да і лепей би просто вока. Хоч що-небудь. Де можна гэтую? Нельга? Добра. Може я мут просунуть? Не. Може цукерку? Не. Мужик, цукерку не ожидаешь? Не. У меня скончиваются идеи. Дённик мне ждаешь потормать? Не. У меня есть з аркадой тут листочек паперы. Паразмаўляйце, яна адразу скончыла размову. Gotta go, Manelli. Вось, адразу, потом мне трэба бегчы. У ідэале, я так разумею, можа трэба нам дзесьці схавацца, каб ён прайшоў міма. I could use a shower. Але яна туды не пойдзе, у душ. The showers. Блін. Ну, мне падаецца, трэба звернуць у праходжанне, бо зараз я літаральна дагэтуль былі складанасці, зараз у мяне няма ідэй увогуле. Так, будзем зараз шукаць, што рабіць. The longest journey. У Walkthrough, калі ласка. Chapter 3. Наш момент. Полицейская станция. Вось. Ага. Отшмуреть. Ну... Карацей, глядзіце, што трэба было зрабіць. Вось гэты кавалачак, ён асабіста з астатняга шкла. І вось з ім трэба ўзаемадзейнічаць было паглядзець на яго і яшчэ націснуць. Цудоўна, так? Like so. I'll have to be careful carrying this around. То бок, яно па ўсяму шклу паказвала мне, што гэта шкло. То бок, нічым не адрознівалася. Але калі націснуць на гэты кавалачак зломаны, то толькі тады
можна я на яго ты націскаеш на яго, яна каментуе, што гэты кавалачак, ну такі па тыпу амаль адваліўшыся. Вось ты глядзіш яшчэ раз узаемадзейнічаеш з ім, і яго можна толькі тады прыбраць. І тут нотатка. F. Minelli. Password, wife's birthday. What a smart boy. Real security whiz. У яго ёсць логін F. Minelli, і ёсць патрэбна пароль, гэта дзень народзінаў яго жонкі. Кавалачак шкла мы можам паставіць, не? Не можам. Толькі, а што чым мне гэта дапамагае? У мяне ж няма ўсё яшчэ яго вока. Трэба дзень народзінаў даведацца. How's Mrs. Minelli doing? Why you asking? I didn't think it... Hell, Maria, we spoke about this. I told you Can't you just let it rest? Sure, sorry. Just wondering. I wish you wouldn't, Maria. You know how... It is what it is, you know? About Mrs. Minelli. God damn it, Maria, I'm on the freaking can, yeah? I was just thinking, maybe I should get her a birthday present. What do you think? Are you nuts? Have you gone completely nuts? What are you doing? What the hell are you doing? Being nice? Nice! You want Laura to kick me out of my own apartment, is that it? You want my wife to kick me out of the apartment tomorrow? Tomorrow? Your wife's birthday's tomorrow? You're not buying her a present, Maria. Don't even think about it. That would be such a big mistake. You don't want to make a mistake like that. Okay, boss. You're the boss. Don't call me boss. And would you leave me alone? I'm not in a sociable mood. Hell, I'm on the can. День народзінаў у яе заўтра, у яго жонкі. І там нейкія, я так разумею, нейкія адносіны паміж Мінелі і вось... Jesus, I think I'm allergic to the goddamn medicine. Окей. Oh, crap, my eye. У яго вока выскочила. О, не. Minelli's in there. А вока? О, не. What the hell happened to my... Maria! Maria, did you take my eye? Give it back! Не, ніякого вока не брав. Ага, блін, так я ж... Выключыў святло. Чаму ён бачыць яго? Блін. Добра. Ён чихнуў. Ну, атрымалася, карацей, так. Толькі я не разумею, чым. Вось ён чихнуў. Oh, crap, my eye! Так. Трэба нешта зрабіць гэтым сінтэтычным вокам, каб ён яго не забраў. Што мы можам зрабіць? Прыклеіць цукерку. Блін. Цацка? Якая цацка? Oh, crap, my eye! У мяне няма ніякай такой цацкі. У мяне ёсць цукеркі. Цацка нейкая? Ну, глядзі, вось інвентар наш. У нас ёсць картка, у нас ёсць цукерка разжеваная, у нас ёсць фотаграфія, у нас ёсць арганічны пластык, які расце, не путайце як, ёсць літаральна ў іх ужо ў сусвеце ёсць такое. Ёсць гэтая кнопка, не памятаю як яна. Цукеркі яшчэ не разжеваны, наш дзённік, наш перстёнак залаты, флейта, спіс даставаў і для Аркадыі, гадзіннік, цацка ў яе дома. Што? Сур'ёзна, то бок нам патрэбна зараз дадому ісці, каб падмяніць гэтую штуку? Чмурэнна. Давайте пайшлі дадому. Так, ён тут скончылі працу, я так бачу. О! Адвёртка ёсць. Опа. Я сабе ўмыкнуў.
Пурум-пурум-пурум. Я так разумею, яны двери уже все адрамантавалі, так? О, можно выйти. А это ўсё яшчэ працуе, няхай працуе. Ну, мінус актора яго праблемы. Побачымся з ім пазней. Які каментар є на контейнер буде? And it's mostly empty, save for Ніякої додаткової фрази на гэта нема, на жаль. Так. Вяртаемся дадому. Пошли шукаць цацку. Нешта неудала неяк зроблена, по типу, па ідзеі дома няма аніякай нагоды ўвогуле вяртацца. Ну, по типу, рэальна няма. Я ўжо вяртаўся дадому 3 разы. Толькі дзеля таго, каб даведацца, што там ёсць нейкая рэч. О, Де можна присісти? Вау. А навошта? It would be great to take a few hours out just to sit here and watch life pass by. But duty calls. Што здарылася? Усё ў парадку, Мітэй Горый. Усё спакойна. Няма чаго бянтэжыцца, у нас рэальна ўсё ў парадку. Толькі нам прыйшлося бегчы зараз да хаты, каб знайсці нейкую цацку, якую я нават не памятаю. Малюнки. My suitcase. An empty cardboard box. When fame and wealth come knock. When fame and wealth come knock. When fame and wealth come knocking. My suit. Bunch of useless old drawings. Тут тільки малюнки. Я не бачу нічого такого. I'm part of the should be reading more, but life's too short generation. Заводная? We embrace Так ми our вже literacy. скористалися її. The last book I read was How to Seduce the Man of Your Dreams. I worry about the exhibition coming up in 2 weeks. This is the net Мы result of my скарысталіся, work. яна засталася каля гэтага самага. Каля кінотэатра. У алеі. Увогуле зусім інше месца. Сур'ёзна, мне... Джокамас, ты не пракідваешся? Ты упэўнены, што я павінны гэта зрабіць? Бо гэта ж калеры бегаць. Я не ведаю, зараз пайду. Ну, потому коли ты упэўнены, то я праверу, без праблем. Просто, можа, ты просто ідэі падкідваеш. Бо я навык скарыстаўся і ўсё, і пайшоў далей, як звычайна ў квестах бывае. Я адкуль быў павінен здагадацца, што я магу яе забраць. Я з ёй зрабіў па тыпу пастанову такую пастку, па тыпу, каб яна рабіла сябе выгляд, што яна там бандюган, які нападае. Мне патрэбна было ахоўніка, вартаўніка ў кінотэатры неяк напужаць. І вось я ёй скарыстаўся для гэтага. Просто у параўнанні другая частка, каб вы разумелі, гэта літаральна... Зараз... Вось гэта будынак, радіо Павер. Каб вы разумелі, мае чаканні ад гэтага метро Circle. Добра, у гэты бок. Вось. Это там, дзе быў гэты паліцейскі стаяў. Задні дворык. Дзе яна? Вось яна. Так яе можна падабраць. Гульня якога хера. It's Constable Guybrush. It's Constable Guybrush. У яго можна King дастаць loose. оўка. Poor Constable Вока, ё-моё. Guybrush.
Як я павінен быў гэта здагадацца? Sorry, Guybrush, but I need to borrow your eye for a while. Якога хера? Гульня, гэта што зараз было? Monkey see, monkey do. Well, Ё-маё, ачмурэць. Ну гэта зусім нечакана было. Гэта брутальна нават для старых квестаў, я вам скажу. У параўнанні. Другая частка The Longest Journey, Dreamfall The Longest Journey, гэта літаральна, ну, там ёсць трошкі квеставасці, але гэта вельмі прамае проста апавяданне гісторыі. Па тыпу, вы не тое, каб робіце нешта нейкіх незвычайных складаных рэчаў, наколькі памятаю. Я не думаю, што мне спатрэбілася хоць адзін раз мне там праходжанне, хоць 10. Але гэта брутальна рэальна нават для старых квестаў. У старых квестаў была логіка. Ну, па тыпу, простая даволі логіка. Ты абмежавана некаторымі лакацыямі, ну, невялічкай колькасцю лакацый. Ты бярэш прадметы, калі ты іх выкарыстаў, ты да іх не вяртаешся, альбо атрымліваеш іх адразу назад. Мы мало таго, што яна без вока, мы яшчэ зараз гэтае вока заставім паліцейскаму ўзяць. У сабе замест рэальнага вока воткнуць. Мы рэальна нейкая немезіда для гэтага паліцейскага, яму вельмі з намі не пашанцавала. Бедны ён. Мне падаецца, калі бы гэта гульня мне трапіла, ну, вось, па тыпу тады, калі без інтэрнэта, калі яна ж праходзілася раней без інтэрнэта. Ну, людзі ў яе гулялі без інтэрнэта. Я ў Сіберыі згубіў шмат часу, калі на некаторыя пазлы не мог вырашыць. Тут я ўвогуле не ведаю, што рабіць. Вось, можна прайсці. І тут я ўвогуле не ведаю, колькі бы часу я патраціў бы проста на гэта. Трэба было з гайдам адразу праходзіць. Дык не хочацца. Няма жадання. Ну, па тыпу, гэта ты ж забіраеш... Эй, блін. Жанчына, можеш дастаць форму, кая ласка? excuse me, ma'am. You again, what do you want? I'd like that Number 3-1. Hold on. Пайдзі правер. З праходжаннем я падглядаю толькі тады, калі захрас, ну, па тыпу, няма ідэі ніякай, каб не марнаваць ваш час. Але ж, звычайна, са старымі квестамі, ну, гэта была частка працэсу. Ну так, можа быць і спасылачка, так. Опа, вочка. Oh, crap, my eye. Вочка подманили. Упс. Manelli's in there. There you are. О, ё-моё. Back in your slot. Oh, God, I'm seeing red. I'm having a stroke. Maria! Maria, go get the doctor fast. У яго, ён думае, што удар. Марія, хутчэй знайдзе каго-нибудь лекара. Добра, я разберуся. Давайте празмаўляем з ім. Цікава, што далей будзе. Бяжым адсюль. Опять. У нас ёсць яго вока. У нас ёсць логін і пароль. Зараз зусім разбярэмся. Мінелі, выбач. Не з тым звязаўся. Не халера у вас тут? Прыгожа як? Я так само так спадзяюсь. That's what's called a dot matrix printer. They used that in, like, the 18th century or something. Компьютер. Адразу правяраем, шукаем пиксель хантинг, контрольная панель яшчэ ёсць. Цудоўна. Это нічога мне не гаворыць. Нагадаю, нам патрэбна на паліцейскую станцыю мы ўварваліся дзеля таго, каб знайсці інфармацыю па гэтых самых, знайсці сястру аднаго хлопчыка па паліцейскіх сведках,
Можа, у іх нешта ёсць, бо яму невядома, на якую калонію іх тата прадаў іх сям'ю, на якія калоніі іх сям'ю развезлі. Таму ён шукае зараз сваю сястру. Можа, нейкія сведкі ёсць сярод паліцейскай базы даных. Ёсць яшчэ інфармацыя, можа быць, па Вангарду тут, і таксама нам трэба выдаліць вось для гэтага хлопчыка яго крымінальныя запісы. То бок 3 рэчы: інфармацыя па Вангарду, інфармацыя па сястрэ, выдаліць звесткі. Hi, I'm Frank Minelli, and I feel really guilty doing this. Так, пароль I, ёсць? love my wife Laura, and her birthday is on the 31st of this month, which means... Laura 0731? Please, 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 please. Yes! Падайшоў. So good. Again. Now, what to search for? Вы ведаеце, тут так і напісана: вітаем у Ньюпортскім паліцейскім дэпартаменце, камп'ютарызаваных архівах Ньюпортскага паліцейскага дэпартамента. Уся актыўнасць записываецца і моніторыцца, то бок сачаць за ёй. Ваша актыўнасць таксама можа быць выкарыстана супраць вас Міністэрствам унутраных спраў, Офісам унутраных спраў. Так, выкарыстоўванне гэтага архіва для цэляў не дэпартамента з'яўляюцца нелегальнымі. Я нагадаю, мы лагінімся, як гэты афіцэр. Яму з намі настолькі не пашанцавала ўвогуле. Так, нас цікавіць. У першую чаргу, што вы ведаеце? Блин, запыт пра Эйприл Райан рабіць. Гэта можа быць небяспечна. Але так цікава. Блин. Давайте-ка у першую чаргу зробім тое, што абяцалі па Ворану Хьюгу. Блин, калі мы выдаляць зараз будзем, гэта небяспечна. Давайте па царкве Волтек. The Church of Voltec is the front of the Vanguard use here in Stark, so there must be at least some information available. Революційна церква. Так, бла-бла-бла, зарегістрована. Мана меморандум 09301. 100 год тому амаль яны былі заснаваны. Так, для обороны релігії вся інфармація абаронена і схавана, засекречена. Усё трэба накіраваць рэвалюцыйнай царкве. Контакт White белый кардынал Джекоб Макален. Што гэта значыць? Джекоб Макален. Мы ведаем, што ён галоўны ў гэтай царкве. Ну добра, вяртаемся назад. Добра. Давайте паглядзім, што вядома. Я баюся зрабіць запыт на Вангард, бо нас рэзка могуць адсюль адключыць. Так, што там у нас? Джейкоб Макален. Цікава, хто ён такі. Ага. Добра. Схавана, засекрэчана. Гэты запыт быў запісаны. Карыстальнік Франк Мінелі парушыў свае прывілеі. Франк Мінелі, калі ласка, дакладзіце да свайго боса, ну, потопу галоўнага. Толькі не гаварыце мне, што Макален Джейкоб. Код. Так, пачакайце-ка. Мне трэба дзесьці запісаць гэта зараз. Дайце мне момант, у мяне зараз з сабой паперку нейкую прынясу, зараз буду.
Не падрыхтаваўся раней. Так, яшчэ бярем і малюем. Бо я ж ведаю гэтую гульню, правильно? Ні халера мне потым не нагадаюць. Гэта. Другі сімвал ёсць. Гэта Джейкаб Макален. Ёсць. They look like the characters on that keypad behind me. Добра. Далей. Пошукі. Еріка Хью. Warren's sister. Please let there be something. Ніяка інфармація. Хреново. Уоррен Хью. Уоррен Франклін Хью. Вогненна... Лізард, як яна? Вогненна яшчэра. Хлопчык-тэрмінатар. Зік. Народжаны... Ну, яму нешта 10 гадоў атрымліваецца, нешта такое. Угу. Так, тата памёр. Маці памерла. Еріка Хью. Warren's sister, and that's her colonization. Нумар колонизационный есть. In case I need it. Ага, теперь его запомнить. And that's her colonization number. I'd better remember it in case I need it. Добра. Атрымліваецца, яго тата і маці памёрлі ўжо. Так, адрес невядомы. ID невядомы, контакт невядомы. Шукаецца за парушэнне колонизационной агенды. І тое, што он не дазволіў сябе забраць у калонію. Некалькі спраў на яго заведзена. Парушэнне публічнай маёмасці. Ага, добра, яна не жадае больш бачыць. Так, і падумаць. Я подумаю зараз, мне трэба подумать. Мы можем надрукаваць, выдаліць, альбо ну, просто подмяніць гэты запіс. Мне падаецца, просто выдаленне яго будзе вельмі відавочна, а калі мы яго адрэагуем, будзе менш заўважна. Раздрукаваць я не ведаю навошта, але хацелася б мець нейкую по тыпу версію для сябе. Until I update Warren's rap sheet, there's no reason to print it out. Добра. Яна прапануе не выдаляць поўнасцю. Whoa, I think I just killed Warren. Упс, я націснуў выдаліць. He's just gonna have to live with that. Я поўнасцю выдаліў яго інфармацыю. Just the morgue. Рэдагаваць ўжо нельга. Presses are rolling. Now, where's the printer? На запісах ён ужо памёр. Трэба было драгаваць, магчыма. Так, добра. Колонизационный номер. Нумар. Это яго сестра павінна быць. Эріка Дрейк. Угу. Бакамба Мерсер Прайм. Адміністратор у офісе. Кэрол Дрейк. Контакт Кэрол Дрейк. Ага, яе прынялі ў сям'ю лейтенантам Кэролом Дрейкам. Пасля таго, як памёрлі бацькі. Раздрукуем мне гэта яшчэ.
Так. Ёсць. Што ў іх ёсць на Эйприл Райан, цікава. Раз уж такая справа. I'm just gonna make sure there's no warrant or anything out for my arrest. А ніякая інфармацыя. Цудоўна. А зараз, мне падаецца, самы небяспечны запад. Вангард. It's a long shot, but... Угу. А ніякая інфармацыя. Зноў жа, што мне на Джекаба? Cardinal. I wonder who he is. А, ну вось гэтыя сімвалы былі. Так. Принтер. Забираем 2 копии. It's the hard copy of all the information Warren wanted on his sister and himself. I hope nobody's watching. Ну, поглядим, что там полицейские хавают тут. Так, ты. Потом ты. Потом ты и ты. Есть. Угу. И что там? There's nothing in here. Oh, except for a tiny Там data нічога cube. ў папцы гэтай няма. Толькі невялічкі датакуб. Датакуб для чаго ён патрэбны? It's a tiny data cube with a non-standard interface. It probably won't work on the screen we have at home. Датакуб, які не працуе з даволі незвычайны. Карацей, флешка мясцовая. Толькі на тэлевізары іх яна праігрывацца не будзе ў хаце, трэба нешта іншае пашукаць. Угу. Ну, атрымліваецца ўсё, я атрымаў што мог. Выбіраемся адсюль. Як у вас тут справа? А ти хто такі? Добре. Не кранаємо його. А де б так проглядіти його можна було б? Вертаємося до хлопця. Може, він нечто підкаже? Для тых, хто, магчыма, толькі далучыўся, што ў нас увогуле адбываецца. Мы гуляем за Эйприл Райан, мы знаходзімся на зямлі, якая нам вядома толькі на 200 гадоў наперадзе. Гэты сусвет быў падзелены на 2. На сусвет магіі... О, господи. Sweet old ladies just ain't what they used to be. Ё-моё. Ага, мы можам да паліцыі... А, мы просто тут зараз знаходзімся, там і нельга. Вуліца Надзеі. О, новыя фрыкі дадаліся. Віно. Дык вось. Мы знаходзімся ў сусвеце Старк. То бок, сусвет быў падзелены, зямля была, планета Зямля была падзелена на 2 зямлі. Адзін сусвет магіі, другой сусвет навукі. Сусвет навукі называецца Старк, і мы ў ім зараз знаходзімся. У ім жа жыве і Эйприл Райан. Яна зараз спрабуе знайсці... Ёсць групоўка Вангард, якая спрабуе аб'яднаць 2 сусветы назад, і гэта вельмі дрэнна. Гэта можа прывесці да калапса абодвух сусветаў. Вось, гэтая групоўка спрабуе гэта зрабіць, так як з-за таго, што яны стануць найбольш магутнымі. У гэтым выпадку. Нам трэба ўратаваць абодва сусветы на землю. Так. Нам трэба выратаваць абодва сусветы. Для гэтага нам патрэбна разабрацца з гэтай групоўкай. А дакладна нам яшчэ нужна знайсці, як вяртаць баланс. Баланс зараз будзе парушацца, і чым далей, тым горш.
Гэты хлопчык можа нешта даць нам інфармацыю па гэтай групоўкі авангард. Да гэтага мы палезлі ў паліцейскі участак, і вось зараз мы перададзім гэтую інфармацыю яму. How did it go? Did you get the information? Is my sister okay? Твоя сестра ў поўным It парадку. wasn't easy, but I did it. Your sister's fine. You don't have to worry about the law or the corporates anymore. That's great. That's... Thank you. Really. Thank you. So do you have the information for me? Sure, right here. Listen, Warren. Your parents. They're dead. But your sister's okay. She's been adopted by some woman named Drake, a lieutenant with the Wakamba Mercer Corporation. My sister's a corp brood? And my parents. You know that should hurt, but it doesn't. I don't feel anything. My parents left me a long time ago. But my sister, I gotta find her. I'm sure you will, Warren. Hey, wait a minute. You killed me? Thanks a lot. Я не чекав, що ми заб'ємо його. Nobody cares. The cops are not going to be chasing after you for crimes committed by a dead guy. Yeah, you're right. But I'm gonna have a tough time getting a new ID. You should just wipe my record clean. I'm not complaining though. I'm better off now than I was a few hours ago. Блін, треба все ж таки було дорогувати його записи. Ворон, мені потрібен твій сябр. Yeah, for the information you needed? Right, you got it. Head on out to the Newport docks, down in the outskirts of the city. It's all deserted now since they stopped using the boats for cargo shipments. Head across the construction yard to a large garage. You can't miss it. It's got all these large tubes outside. Knock 3 times on the door and tell Burns Flipper, and this guy's weird, so don't mind the stuff he says. Tell the Flipper that I sent you. I'll call ahead to let him know you're coming. He should be able to help you out with almost everything you need to know, okay? Thanks. Я нас відправив до некого дивного мужика у доках. Я ще більш дивно, чим зараз. Де він ще живе? Burns Flipper? Go to the Newport docks, knock 3 times on the large garage door. He'll let you in. Його сябр живе у доках. Докамі зараз ніхто не карыстаецца. Гэта закінутае месца, таму што докамі зараз караблі не выкарыстоўваюць для транспартоўкі нічога. Я так разумею, яны карыстаюцца лётаючымі апаратамі паўсюль. Едем у докі? А вось і докі. Закінутае месца. Так. Cargo containers. That thing hasn't sailed for years. It's just a big hunk of rust with paint on it now. The shipyard's been closed down, but all the machines are still there. It's the old shipyard. It's the old ship. Так, я так розумію, ну, у тим напрямку просто. О, город тюрьба. Бачно. Metro Tower in particular. Very gothic. Окей. Пішли далі. О, тут. Ось, зараз просто я павінен быў здагадацца. У астатнім месцы гэта у порт вяртацца, але вось ёсць машына, і з машыны можна паўзаемадзейнічаць. Цудоўна, так? Піксель-хантинг. А чмурэць. Thanks for putting your greasy hands on me. I'm now charged with a fuckload of electricity, and any further physical contact will result in you being toast. Добре, супакойся. Uh-oh, it bites. Hey, cool! It's a 2032 Camaro in prime condition. Gas-guzzling automobiles was my secret passion before I turned 13. They were so much more fun than boys. Still are, really. Добро. Это машина, якая готова нас забить. Что не ожидая нас забить. It's a rickety ladder. Окей.
вось гараж, які нам трэба. Давайте яшчэ піксель-хантингам трошки займемся. Тут можа нешта націснуць можна. Ну, выглядае, што не, але нічога дзіўнага будзе, калі тут ёсць нешта. Junk. Expensive junk, but still junk. Машины нейкія, трубы. MTI Industrial Strength Paint Shaker. So it's a device for shaking paint then? It's so last century. Дзверы, калі ласка. No. You're trespassing. You gotta leave now. Where'd that come from? Где ты размаўляешь, мужик? I'm April Ryan, Warren's friend. I don't know anybody named Ryan, so how about fucking off? Warren called you on my behalf. Warren Hughes. You know Warren, right? Didn't I tell you to fuck off? Yeah, but... So, fuck off already. Am I stuttering here? Jesus H. Christ, you'd think that fuck off would be clear enough as it is for even a slag like you to understand. I'm not a slag. Ah, so you're a gangbanger. Baby, there ain't enough here worth shit, you know? I got no beat with your posse, so fuck off. No, I'm... A corp? Yeah, I'd recognize a corp bitch anywhere. I'm legit, no funny stuff. Got my corp permit right here in my little hand 2 weeks ago. And I only do inventory by appointment, so you're gonna have to phone me up there, toots. Could you, like, shut up for just 1 second? Який приємний хлопець. Chill out! I'm April Ryan. I'm a friend of Warren's, who apparently is a friend of yours. And he called you a short while ago to let you know he's cashing in on a favor. Does any of this ring a bell? Ring a bell? Ding dong, the witch is dead. What are you, like a cliche movie chick? Yeah, it fucking rings a bell, but not the bell you'd like to hear. Think I was born yesterday? Like jacking in on a satellite conversation isn't in the fucking guidebook to good corporate surveillance? Jesus! Corp's always underestimate the flipper. Like I bite because I see a babe in tight pants. I don't think so. You know, if the fate of Two Worlds didn't depend on me, I'd tell you to go straight to hell. Did I mention blow me, baby? Could you blow me really hard? Well, you're such a bastard. Listen, if I was out to arrest you, don't you think I'd have brought an army of corporate goons? You got a point. April Ryan, huh? Shit, my channel with Warren was scrambled anyway. Top of the line African scrambler. Fucking impossible to hack unless you're the flipper. You're telling me that you knew who I was the whole time? Are you a psychopath or something? Цудоўны. Просто цудоўны чалавек. Вельмі цікавы персонаж нас зараз чакае. І мудак яшчэ па дарозе. Толькі зараз трубу яшчэ праверым. There's life. Even if I could somehow squeeze through that hole, there's just no way I'm gonna risk getting stuck 10 feet down and starve to death. Цудоўна. З намі цікава, мне з намі ўсё ў парадку будзе. There's light down there, but the pit's too deep to see anything. Добре. They don't look Місяця. very solid. There's light down there. І што я павінна зрабіць?
Эх, была не была. Полезли. А ё-моё! Вы поглядите на его. Very cyberpunkish. Машины некие. Very cyberpunkish. Мужик. Hello? Are you Byrne? Yeah, chill out, baby. Chill. Be there in a sec. How'd you get down here? Who the hell are you? I knocked, you let me in. We spoke only a few minutes ago. Warren's friend April? Warren who? I don't know any Oh, Warren, right, yeah, Fire Lizard. Zeke. He's a good supplier. The Flipper likes him. Likes him good. You a buddy of his? Yeah, oh, you his baby, yeah. Oh, sure, I date 15-year-olds all the time. Whatever. So, what the fuck do you want? Так, мені треба задавати йому питання і ліпій зменшити нашу розмову. Так, мені потрібна інформація. So visit the fucking library, or go bother the Oracle, or whatever. The Flipper can't help you? That's too bad. I guess Warren was wrong about you. Yeah. Hey, what? What was he wrong about? About you being the best there is at getting information. Any kind of information. I guess you can't help me. Fuck yeah, I'm the best. Best there ever was. Better than Chocolat. I'm the king of data streams. The emperor of the feed, baby. What kind of information do you need? Відбити. Зовсім відбити. Мені потрібна інформація, яку включить Джейкоб Еллен і організація, яку називають Авангард, або Церква Волтек. Хоч щось мені дай, і, коли ласка, у нормальному сенсі, мужик. Sounds pretty heavy. I gotta tell you, Voltex and shit, they got security, top of the fucking food chain. You got something concrete for me to go on here, huh? Besides names? Names are nothing. What do you mean? Білий кардинал? Details! Gods and the Jesus is in the details, woman. There's a fucking ocean of info out there. Gotta know where to start, what to focus on, where do I begin? Give me a map! Блін, так я ж тобі сказав, Джейкоб Макален. Добре, трошки пізніше спитаємо інше. Is this place? This is the Flipper's boutique, mademoiselle. I sell everything, from joy chips and porn cubes, strictly hardcore. Max illegality. What would be the fucking point otherwise? The satellites and BH generators? What I don't have here I can get, for a price. This place ain't your neighborhood S-Mart. Let me tell you, shop smart, shop S-Mart. Nah, what I got here costs moolah. Mucho moolah. Are you in the market for a neutronium bomb, by the by? Got a hot one sitting in storage. Give it to you for a cool 100 million, huh? Bargain. Interested? Sure. Let me just check my wallet. No, of course not. Are you crazy? Я нам только что попробовал пихнуть нейтроновую бомбу за миллионов. У нас там грошей на метро-то не хапало. What happened to your legs? Jesus, are you fucking kidding me? My fucking legs, huh? You wanna know? I wouldn't have asked if I didn't want to know. I'll tell you who took my legs. Captain Crunch. Now, answer this question for me. I'll tell you who took them. Sure. Are you a virgin? What? I ain't telling you nothing until you answer the question there, Trebek. I'm not a virgin. Good for you. Who'd you lose it to, Warren? What? No! Why the hell are you? I lost my legs when I was 18. I was doing odd jobs, breaking into high security accounts, spying, shit like that. I was hitting MTI at the time. Malkuth Technologies, big guys, big guns. So they caught me with my finger up the proverbial anus. You know what I'm saying? I was hooked up, cruising their network, and they hit me with some shit hits the fan tech. Fried my brain like breakfast sausages.
Major brain malfunction. I was dead as a lesbian black chick at a Republican fundraiser. Woke up from the coma a week later. Some shit-spewing goons from MTI are hovering over me. They tell me, try that again, dickhead, you die. Yeah, shit like that. Then I found out my legs are cut off. Sure, I can get some new ones, no problem. But that costs like an arm and a leg. Ha! Get it? An arm and a leg. Shit, I'm funny. So I started Зараз зрозуміло, чому він такий. craft chair instead. It only works in here, but I don't care. Never leave the damn place anyway. That's the story. Not a virgin. You tell me something personal? I'll tell you something personal. And the world keeps turning round and round and round again because the flipper's on board. Окей, долбанутий. Карацей, чаму ён зараз увогуле лётае ў гэтай штуке? Гэтая штука увогуле лётае толькі тут, яна нідзе больш не працуе, але ён гэтага месца і не пакідае ніколі. Вось. А яго ён лез нейкую там да карпоратаў, да нейкіх. Там, ну, я назваў кампанію, але я не запомню, гэта не важна. І яны яго і поджарили яму і башку, і ногі яму адрэзалі. И сказали, что в наступный раз ты будешь, вот, тебя забьют уже. Цудовная история. You're weird. So are you. Окей, поразмовляли. I need information on a guy called Jacob McAllen and an organization called the Vanguard or the Church of Voltac. I need details, D-E-T-A-I-L. Details, woman! I need something! I can't go on what you're talking about. You like talking Latin. Блин, давайте його просто задёбывать гэтым пытанням. Яму дэталі патрэбны. Якія дэталі? Добра, гэта не спрацуе. I'm the flipper. The flipper. Call me Burns, yeah, beautiful. Ha. Добра. Нам тады трэба прачытаць, што гэта на дата-кубе. It's a mishmash of old and new computer hardware. Інакш мы нічого нікуды не прасунемся з гэтым. А дзе гэты датакуб можна прачытаць? Яна сказала, што тэлевізор іх у хаце не падыдзе. Машына дакладна патрэбна паўзаемадзейнічаць неяк. Раз нейкае зноў ўзаемадзеянне будзе проста паспрабую уявіць сабе, што гэта ўвогуле магчыма. А, можна паўзаемадзейнічаць з ім датакубам. Можа ён дасць хтосьці. Ласка, мужик, мне з тобой размаўляць вельмі не падабаецца. Давай. Есть яшчэ шейкер гэты. Цікава, я магу туды нешта запихнуць? Не? Сода? О! Не ведаю навошта. I think that's quite enough. Окей, мы нешта зрабілі. This is volatile stuff. I better get rid of it as soon as possible. Я нават не ведаю, навошта я гэта зрабіў. Але зараз у мяне ёсць сода. Якая хутка выбухне. It's a pretty volatile can of soda. It could explode at any moment. Ну, добра. Стварылі сабе праблему, не будзем вырашаць ужо, як атрымаецца. Мужик, мне патрэбна... It's, the flipper. Вось, трымай. Не? Не. Добра, дата-куб. О, можна даць. Мужик, падкажы, што на гэтым дата-кубе? Burns? I'll be right up. I got this data cube from the police station. Yeah, so what the hell is on it? You asked for details? This thing has details.
Plenty of it, I hope. And you expect me to sort through this shit for you, locate the relevant information, dive into the big blue sea of corporate security, and fish out whatever it is you need from the feed? Could you? Please? Shit, you're cute. But if you weren't Warren's little plaything, I'd kick you out. And whatever. Hand it over and I'll give me a few minutes. Давай. Ты же можешь разобраться в этом. Ось ще розбирається. Почекаємо. Holy macaroni, you do know what the fuck you're fucking with here, yeah? You do know, don't you? These guys are the fucking epitome of uncoolness. Хто воєнний? Though, precious information. I gotta hand it to you, sexy. You know what you were doing bringing this to the Flipster. So, what can you tell me about the Vanguard? Is there anything in there about where they're located and how to get access to their files? Shit! Aren't you a little too eager to trot with the beast, babe? Slow down, chill. I'll tell you what you need to know. But first, take a look at this recording. О, некий запись. Давай, Step показывай. over to the screen there. I'll play it back for you, okay? To join in the effort, we must charge forward into a new era of compassion, companionship, and goodwill. An era of expansion and enrichment. A golden era. We must forge a future for ourselves, our children, and our children's children that can withstand the forces that oppose us. We shall be victorious. What the Church of Voltec was created to do is bring spirituality back into our lives and into our world. Spirituality and knowledge. Our enemies have suppressed the truth for too long. We can no longer stand idly by while they spread their lies and their disinformation to the people of our planet. We must fight back. We must take to arms and defend ourselves against our oppressors. I am not, by nature, a man of violence, nor are you. I know that. But the time comes when all people must do their duty to protect their ideology and to preserve their beliefs. That time has come. Our time has come. We will do what we must to protect ourselves and our families. We will do what we must to defend our beliefs against the heretics. Доброго вечора, Мітей Горій. Зараз він скончить, я розкажу, що я вам тут... Що за промову він робить. Who was that? He was incredibly charismatic, but cold. Я так розумію, це і є What do you Макалін. think? Your friend and mine, Mr. Jacob McGallan, head honcho of the Church of Voltec, or the Vanguard if you wish. Supposed peaceful philosopher dude. Not the case, as it turns out. Obvious Hitler complex, real Nazi wannabe. This is heavy, dangerous shit you got here, and I love it. But I thought the Church of Voltec was a peaceful religion dedicated only to meditation and philosophy. You and 20 billion other souls, Missy. This is the truth, it's clear as simple as butter. Now take a look at this, on the screen again. Що там є ще? Who's this? Мені дадуть мені можливості. That's a guy named Gordon Halloway. Evil-looking dude, huh? Turns out he's McAllen's right-hand man, runs the Vanguard's secret ops. There's a gold mine of info in this data cube. Yeah!
The Vanguard have a bunch of agents that they've bred in tanks. Their grasp of genetic engineering far surpasses anything I've seen so far. I've seen everything. From what I can tell, the Vanguard are up against an enemy they call the Fathers or the Sentinel. I don't know who the fuck they are, but I'll find out. Must be the good guys, though, if they're fighting these creeps. Anyhow, this guy Gordon, he was originally intended for some kind of religious duty, whatever the hell it was, for the Sentinel dudes. Let's say, like, Dalai Lama or whatever. But the Vanguard kidnapped him before he was ready, and they did some shit with him, some experiments to try to use his powers, and I'm thinking this spiritual crap, it's just bullshit. But both the Vanguard and these Sentinel dudes, they believe this kid has powers, that he's destined for something very important, so when the Vanguard grab him, that's like, holy shit, fucking big deal. What kind of experiments did they perform on the child? Weird fucking things. Trying to control these powers he has? They fuck up big time, though, and the kid is totally screwed up. Split in half in some spiritual way. One part chaotic, the other pure logic. So now this dude Gordon, he's like the coldest motherfucker you'll ever meet, so stay out of his way. According to these documents, he'll kill somebody for cutting in line ahead of him, which I'll do too, you know, or like coughing in his own direction, which I'd fucking lop your head off for, but anyway. Now, he runs the whole dark side of the Church of Voltec, and I'm guessing he's next in line to take over, after old man McCallan leaves this earthly realm, which could take ages, I'm afraid, with the tech these guys got. How come the police were able to gather this much information on the Vanguard, and yet they don't do anything about it? I don't know, maybe it's routine. Maybe they want something on the bastards to pressure them when they really need to. And maybe the information just got lost in the system. The fact is, though, that with assholes like these walking among us, we're not safe. None of us. Least of all you. So please don't hang around longer than necessary. Yeah. So, okay, these guys are badasses, and I should stay as far away from them as possible. Disregarding that, however, where are the Vanguard headquarters? Ой, долго говорить. You're either very brave or very stupid, Chiquita. But whichever it is, I shouldn't tell you. Why? Because I'm a girl and I can't take care of myself? No, because anybody who fucks with these guys is sure to end up with a bullet lodged in the back of their skull. Or worse. I'll take that chance. Shit. You know, I'm the flipper. The flipper. I'm not into this shit, you know. I'm strictly into sales and profit. This detective shit you're doing. What the hell is it? Why are you doing it? That's a very long story. Some other time, yeah? I really need that information, Mr. Flipper. Okay, chill, Dick Smack. I got it. You see, the church has several unofficial headquarters round and about, but they're insignificant. Cover operations, basically. There's no concrete address on this data cube you gave me, but I scanned it through some online records quickly, and I discovered that the Voltex, the Vanguard, are linked to a very big company indeed. Which is? MTI, Malkuth Technologies Incorporated. Big guys, almost as big as Bocamba Mercer. Freaked the hell out of me, but it looks like the head honchos of the Vanguard may be running MTI. Which is kind of funny, because I got some beef with MTI, some heavy-duty beef. And now I got something to hit them back with, fuckers. What does that mean? That MTI is run by the Vanguard? It means that wherever the corporate headquarters of MTI are, you'll probably find the Vanguard elite. And do you know where the MTI corporate headquarters are located? I'm the flipper, dude! What the fuck do you think? Shit! Don't answer that. Grendel Avenue. I don't know where that is. You don't know where Grendel Avenue is? Holy Christ! You kidding, yeah? It's like the numero uno neighborhood in Newport. Only the top dogs live there. Apartments go for hundreds of millions of dollars. How do I get there? Sorry, babe, a slag like you are stuck on the ground level for all Jest możliwość eternity. припинить. Nie, nie możemy. Gotta have proper ID, top level ID to get to Grendel Avenue. And you don't, babe. Sorry. І ўсё? І ты ўляцеў. Зноў нам трапіўся такі момант, калі на нас выкінулі проста да халеры інфармацыі, але дзякую не так шмат, як у папярэдні раз. Што ён расказаў? Каб язык адрэзалі, ну тады, што б ён нам гаварыў, так? Якая праблема?
Пра царкву мы ўжо і так ведалі, што царква з'яўляецца авангардам і што гэта людзі, якія жадаюць таго, каб аб'яднаць два сусветы. Яны зараз рыхтуюцца да вайны. Яны хоць і прадстаўляюць сябе як выключна медытатыўную царкву, вельмі вялікую, вельмі папулярную. Але там літаральна ўжо збіраюцца, яны войскі збіраюць, каб спыніць кагосьці, якого называюць сваімі по тыпу тыранамі, апрэсарамі. І дакладна ён не гаворыць на прамове сваёй дакладна каго, але хутчэй за ўсё ён мае на ўвазе сентынелаў, вартаўнікоў, якія займаюцца тым, каб абараніць баланс паміж двумя сусветамі і пакінуць іх разам, асобна адзін ад аднаго. Гэта тое, чым займаюцца сентынелы. У іх усё ў парадку ў сусвеце магіі, але тут у іх ёсць вельмі вялікія праблемы. І авангард яшчэ зараз прасоўвае свае ідэі, нават прасоўваюць у мір Аркадыі. Але тут яны у нашым сусвеце, яны у Старкі, яны маюць значна больш кантролю. Дык вось, мы даведаліся пра вось гэтага Мак-Алена, які лідар гэтай царквы, і тое, што яны знайшлі будучага вартаўніка, які адправіцца у Йонгардзіан, па-тыпу яны выкарыстоўваюць вельмі шмат тэрмінаў, але сэнс такі: той, хто будзе наступным у чарзе, каб сачыць за балансам, яны ўжо знайшлі, яго клічуць Гордан. Але яны спрабавалі яго ўзяць пад кантроль, яго магутнасць, бо яны вельмі, авангард вельмі зацікаўлены, каб наступны, хто будзе ў чарзе, хто будзе назіраць за балансам, каб ён працаваў на іх баку. То бок ім літаральна патрэбны хтосьці са сваіх. Яны знайшлі гэтага чалавека, але хоць яны спрабавалі, ставілі над ім розныя эксперыменты, адзінае, чаго яны дабіліся, ён з'ехаў увогуле, зусім працёк яго дах, вось, вар'ятам зусім стаў. Ён абсалютна бескантрольны псіхапат, у якога раскалоўся, абсалютна раскалоўся яго розум на хаос і логіку. Вось, і ён небяспечны, абсалютна проста мікраапакаліпсіс у галаве адбыўся. Вось, але ён усё яшчэ ёсць у авангарда. Мы даведаліся, дзе знаходзіцца іх, мы даведаліся, што паміж авангардам і, царквой, авангардам ёсць сувязь з MTI, нейкая групоўка наёмнікаў. І вось у іх мы можам дабрацца да гэтых наёмнікаў, і хутчэй за ўсё да них дабяремся яшчэ і там знойдзем гэтага Гордана у нейкіх з іх баз. Адна база найбліжэйшая знаходзіцца ў месцы, на якое нам складана будзе трапіць, бо туды могуць трапіць толькі людзі, у якіх ID іх вельмі дарагія. Вось, па-тыпу трэба мець пашпарт высокага ўзроўню, скажем так. Мы, зразумела, такога доступу не маем, і туды мы нават блізка і не наблізімся. Вось, і на гэтым ён сказаў, што да свідос. Месца я даў табе, а сама разбірайся далей з гэтым. Hey, Burns? I'll be right up. Зараз прыляціць, можа яшчэ пытанні нейкія мы зададзім. What is it? Ці можа ён нам гэта ID зрабіць? Could you fix me up with some fake identification? Why would you want that? How else am I going to get to Grendel Avenue? Hey, I'm warning you, don't fuck with those Vanguard shitheads. Yeah, they bite. And I bet you they don't let go like fucking... What do you call those little fucking dogs that don't let go? Pit Bull Terriers? Shit. Man, those things are nasty. Fucking wicked nasty. Так ти можеш мені допомогти з цим, ні? Baby, I gotta tell you, it's gonna cost you cash only. You got a lot of cash? Lots of it. You better come it out of your ears, baby. Sorry, friend of a friend and all, but it ain't cheap. And I advise you to forget about it pronto. Останься забыть. Let Не me вариант. worry about that. How much will it cost me? I have, like, $300. Ha! Try 20K on for size, shortcake. Sorry, little missy, but fake IDs cost a moolah. I need to buy a properly generated key from a connection downtown. I need an authorized blank card. You're an idiot. It don't come cheap, that stuff. Even if I cut out my profit, which for a friend of Warren's I just may, it'll still come to $15,000, baby.
Альтэрнатыўныя варыянты, як заплаціць. Ён гаворыць, што вельмі шмат нам будзе каштаваць. Да халеры нам будзе каштаваць гэтай ID, і мы нават і блізка да гэтага не наблізімся. Would you consider alternative forms of payment for a fake ID? Sorry, Chiquita, that urge disappeared with my little legs. No! Oh, not that! God forbid! More like a favor or something you need. Don't think I need it. Whoa! God! Што з ім? Shit, it gets me every time. Што здарылося? What's up with your chair? It's the anti-grav control unit is fired like fried potatoes, brainiac. It'll be gone for good in a few days. But I'm hoping my good friend, my buddy, my mate, Freaky Sales, gets me a new one before that, so it don't fall down. If I get you a new anti-grav control unit, would that get me a fake ID? If you found a good one that actually works, and one that can lift more than 200 kilos, hey, sure, like you're gonna find one. Не, бядуць здабыць адзін. У яго зламанае крэсла, і яму складана знайсці любой юнит антигравітацыйнай. А мы ведаем, дзе такі здабыць, толькі пытанне як ужо. Вось, паспрабуем здабыць яго яму, і тады, можа, ён дапаможа нам зайдзі. Новыя ножкі ад цацкі малпы, я думаю, яму спадабаецца. What would I need to get you to pay for a fake ID? A new working AG control unit for my chair would be real nice. Wicked nice. Thanks. Добра, мы ведаем, што нам патрэбна. Sure. Пакуль што самы непрыемны персанаж з усіх. Добра. О, мне цікава, а што будзе, калі я кіну гэтую соду вось сюды? If I shake this can any more, it'll probably explode. Добра, гэта не працуе. Я гляджу ўжо на час, і нам трэба падскончваць. Давайте я зараз захаваюся і пагляджу, хто ў нас чым займаецца. Мы даведаліся шмат пра авангард, мы прасунуліся наперад. Мы ведаем, дзе знайсці нарэшце вось гэтага чалавека, які павінен ужо заняць месца ахоўніка баланса, і можам нешта ўжо з гэтым рабіць. На жаль, гэта ў зачыненым месцы знаходзіцца, і нам прыйдзецца яшчэ паднапружыцца, каб прасунуць гэта далей. Так, глядзім. У нас чым займаецца? Альянс займаецца зараз покерам, і я больш нікога не бачу. Але, на жаль, я ўжо не буду сядзець апошнія 10 хвілін, мне падаецца, сёння павінен яшчэ мало точак стрыміць, і можа магільшчык, я не ўпэўнен дакладна, які ў яго расклад. Давайте я перадам вас далей, сам пайду па сваіх справах. Вось, перайдзем да Альянса сёння. І я жадаю вам добрага вечара. Мы пабачымся заўтра. Я яшчэ не ўпэўнен дакладна, што заўтра будзе. Буду вызначаць літаральна перад стрымом. Можа, працягнем The Longest Journey, можа, возьмем што-небудзь яшчэ. У мяне ёсць думкі наконт Crusader Kings, і ёсць яшчэ пара ідэй дадаткова. Плюс у нас ёсць яшчэ Archmage Rises. У нас наша Усяслава Чарадзейка, у яе працягваюцца. Можна паглядзець Let's Play Resident Evil 2. Пачакай, ад каго? Так. Ад Кодсін. Мне што сур'ёзна, у яе ёсць летсплей на гэтую тэму. Так, для тых, хто не ведае, Кодсін вядзе канал на Ютубе. Мне, на жаль, спасылачкі пад рукой няма. Арыгана, калі ласка, дашлі альбо тут, альбо ўжо ў чаце у Альянса. У Альянса можа будзе заблакаваная. Вось, калі ласка. Тым, каму цікава, зараз у чаце знаходзіцца спасылка. Кодсін робіць вельмі файныя летсплеі на Ютубе. На жаль, яна не стрыміць напрамую, было б весялей так. Можна паглядзець, як яе прыгоды ідуць. Добра. Давайте далей. Я вас перадаю Альянсу і жадаю вам добрага вечара. Пабачымся заўтра.